Святое добравесце паводле Лукі. Раздзел 1. Паколькі ўжо многія ўзяліся складаць аповесць пра падзеі, якія сярод нас адбыліся, як перадалі нам тыя, што ад пачатку былі відавочцамі і служыцелямі слова, прыйшло на думку і мне, дакладна даследаваўшы ўсё ад пачатку, паслядоўна апісаць табе, высокашаноўны Феофіле, каб ты спазнаў цвёрдую аснову таго вучэння, у якім быў настаўлены. Быў у дні Ірада, цара іудзейскага, адзін святар імем Захарыя з Авіевай чаргі, і жонка яго з роду Ааронавага, імя ёй Елісавета. Былі яны абое праведныя перад Богам, жывучы паводле ўсіх запаведзяў і ўстанаўленняў гасподніх беззаганна. І не мелі яны дзіцяці, бо Елісавета была няплодная. І абое былі ўжо на схіле гадоў сваіх. І сталася, калі ў парадку сваёй чаргі ён служыў перад Богам, выпала яму паводле звычаю святарскага кадзіць, увайшоўшы ў храм Гасподні, а ўсё мноства людзей малілася звонку у час каджэння. І явіўся яму ангел Гасподні, стоячы справа ад кадзільнага ахвярніка. І сумеўся Захарыя, убачыўшы, і страх напаў на яго. Але ангел сказаў яму: «Не бойся, Захарыя, бо пачута малітва твая, і жонка твая, Елісавета, народзіць табе сына, і назавеш яго імем Іаан. І будзе табе радасць і весялосць, і многія нараджэнню яго узрадуюцца, бо ён будзе вялікі перад Господам і не будзе піць віна і сікеру, і Духам Святым напоўніцца яшчэ ва ўлонні маці сваёй, і многіх сыноў Ізраілевых зверне да Господа Бога іх, і будзе ісці перад ім у духу і сіле Іліі, каб вярнуць сэрцы бацькоў да дзяцей і непакорлівых да мудрасці праведных, каб падрыхтаваць Господу народ гатовы». І сказаў Захарыя ангелу: «Па чым я пазнаю гэта? Бо я стары, і жонка моя на схіле гадоў сваіх». І сказаў яму ангел у адказ: «Я Гаўрыіл, што стаю перад Богам, і пасланы гаварыць з табой, і дабравесціць табе гэта. І вось будзеш маўчаць, і не зможаш гаварыць да таго дня, калі збудзецца гэта, за тое, што ты не паверыў словам маім, якія здзейсняцца ў свой час». І чакаў народ Захарыю і здзіўляўся, што ён марудзіць у храме. Ён жа, выйшаўшы, не мог гаварыць да іх. І яны зразумелі, што ён бачыў відзенне ў храме, а ён рабіў ім знакі і заставаўся нямым. І сталася, калі скончыліся дні служэння яго, пайшоў ён у дом свой. Пасля гэтых дзён зачала Елісавета, жонка яго, і таілася 5 месяцаў, і гаварыла: «Так зрабіў мне Гасподзь у дні, калі спагляну, каб зняць з мяне ганьбу сярод людзей». А ў 6 месяц пасланы быў ангел Гаўрыіл ад Бога у горад Галілейскі пад назвай Назарэт, да дзевы, заручанай з мужам, імя якому Іосіф, з дому Давідавага, а імя дзевы Марыя. І, увайшоўшы да яе, ангел сказаў: «Радуйся, благадатная, Гасподзь з табою, благаславёная ты сярод жанчын». Яна ж, убачыўшы яго, збянтэжылася ад слова яго і разважала, што ж гэта за вітанне. І сказаў ёй ангел: «Не бойся,
Марыя, бо ты знайшла благадаць у Бога. І вось зачнеш ва ўлонні, і народзіш сына, і дасі яму імя Іісус. Ён будзе вялікі, і сынам Усявышняга будзе названы, і дасць яму Гасподзь Бог прастол Давіда, бацькі яго, і будзе царстваваць над домам Іакова да веку, і царству яго не будзе канца. І сказала Марыя ангелу: як будзе гэта, калі я мужа не знаю? Сказаў ёй ангел у адказ: Дух Святы найдзе на цябе, і сіла Ўсявышняга ахіне цябе. Таму і святое, што народзіцца, Сынам Божым будзе названа. І вось Елісавета, сваячка твая, і яна зачала сына ў старасці сваёй, і гэта ўжо 6-й месяц у яе, якую называюць няплоднай, бо не застанецца бессільным у Бога ніводнае слова. Тады сказала Марыя: вось я, раба Гасподняя, няхай будзе мне па слову твайму. І адышоў ад яе ангел. І устаўшы, Марыя ў тыя дні пайшла з паспешнасцю ў горны край, у горад Іудаў, і ўвайшла ў дом Захарыі і павітала Елісавету. І сталася, калі пачула Елісавета вітанне Марыіна, устрапянулася дзіцятка ва ўлонні яе, і напоўнілася Елісавета Духам Святым, і ўсклікнула моцным голасам і сказала: благаславённая ты сярод жанчын, і благаславённы плод улоння твайго. І адкуль гэта мне, што прыйшла маці Господа майго да мяне? Бо калі голас вітання твайго дайшоў да вушэй маіх, устрапянулася дзіцятка радасна ва ўлонні маім. І блажэнная тая, што паверыла, бо збудзецца сказанае ёй ад Господа. І сказала Марыя: велічае душа моя Господа, і ўзрадаваўся дух мой у Богу, Спасителі маім, што спаглянуў ён на пакору рабы сваёй, бо вось ад гэтага часу будуць зваць мяне блажэннай усе роды. Бо ўчыніў мне вялікае моцны і святое імя яго, і міласэрнасць яго ў роды родаў да тых, што баяцца яго. Ён праявіў сілу рукою сваёю, рассеяў ганарлівых думкамі сэрца іх, скінуў моцных з прастолаў і ўзнёс пакорлівых, галодных здаволіў дабром, а багатых адпусціў ні з чым, прыхінуў Ізраіля, слугу свайго, памятаючы пра міласць, як гаварыў бацькам нашым, да Аўраама і семені яго да веку. Прабыла ж Марыя з ёю каля 3 месяцаў і вярнулася ў дом свой. А Елісавеце настаў час радзіць, і яна нарадзіла сына. І пачулі суседзі і сваякі яе, што прымножыў Гасподзь міласць сваю да яе, і радаваліся з ёю. І сталася, у 8-й дзень прыйшлі абрэзаць дзіця, і хацелі назваць яго імем бацькі яго, Захарыем. І, адказваючы маці яго, сказала: не, а названы будзе Іаанам. І сказалі ёй: няма нікога ў радні тваёй, хто б зваўся гэтым імем. І знакамі пыталіся ў бацькі яго, як бы ён хацеў, каб назвалі яго. Папрасіўшы дошчачку, ён напісаў: Іаан будзе імя яму. І здзівіліся ўсе. І адразу адкрыліся вусны яго, і язык яго, і ён стаў гаварыць, благаслаўляючы Бога. І быў страх ва ўсіх, хто жыў вакол іх, і па ўсім горным краі іудзейскім расказвалі пра ўсё гэта. І ўсе, хто чуў,
паклалі гэта ў сэрцы сваім, кажучы: што будзе з дзіцяці гэтага? І рука Гасподняя была з ім. І Захарыя, бацька яго, напоўніўся Духам Святым і прарочыў, кажучы: благаславённы Гасподзь Бог Ізраіляў, што наведаў народ свой і выкупіў яго, і ўзняў нам рог спасення ў доме Давіда, слугі свайго, як сказаў вуснамі святых сваіх прарокаў ад веку, што ўратуе нас ад ворагаў нашых і ад рукі ўсіх, хто ненавідзіць нас, каб зрабіць міласць бацькам нашым і ўспомніць запавет свой святы, клятву, якой кляўся ён Аўрааму, бацьку нашаму, каб даць нам, вызваленым ад рукі ворагаў нашых, без боязі служыць яму святасці і праведнасці перад ім ва ўсе дні жыцця нашага. І ты, дзіця, прарокам Усявышняга будзеш названа, бо ты будзеш ісці перад абліччам Господа, каб падрыхтаваць шляхі яму, даць народу яго спазнаць спасенне ў адпушчэнні грахоў па сардэчнай міласці Бога нашага, якою наведаў нас усход з вышыні, каб асвятліць тых, што сядзяць у цемры і цені смерці, скіраваць ногі нашы на шлях міру. Дзіця ж расло і ўмацоўвалася духам, і было ў пустынях да дня з'яўлення свайго Ізраілю. Раздзел 2. І сталася ў тыя дні. Выйшаў указ ад кесара Аўгуста зрабіць перапіс па ўсёй зямлі. Гэта быў першы перапіс, калі Сірыяй правіў Квірыній. І ўсе ішлі запісвацца, кожны ў свой горад. Пайшоў таксама і Іосіф з Галілеі, з горада Назарэта, у Іудзею, у горад Давідаў, які называецца Віфлеем, бо ён быў з дому і роду Давідавага, запісацца з Марыяй, заручонай з ім жонкай, якая была цяжарная. І сталася, калі яны былі там, споўніліся дні, каб радзіць ёй, і нарадзіла сына свайго першынца, і спавіла яго, і паклала яго ў яслях, бо не было ім месца ў гасцініцы. У той краіне былі пастухі, што пільнавалі і неслі начную варту каля статку свайго. І вось ангел Гасподні стаў перад імі, і слава Гасподня азарыла іх, і напоўніліся страхам вялікім. І сказаў ім ангел: не бойцеся, бо вось абвяшчаю вам радасць вялікую, якая будзе ўсяму народу. Нарадзіўся вам сёння ў горадзе Давідавым Спаситель, які ёсць Христос, Гасподзь. І вось вам знак. Вы знойдзеце дзіцятка спавітае, што ляжыць у яслях. І раптам з'явілася з ангелам шматлікае воінства нябеснае, усхваляючы Господа і прамаўляючы: слава ў вышніх Богу і на зямлі мір, у людзях добрая воля. І сталася, калі адышлі ад іх ангелы на неба, людзі-пастухі казалі адзін аднаму: пойдзем у Віфлеем і паглядзім тое, што адбылося, пра што Гасподзь абвясціў нам. І, спяшаючыся, прыйшлі і знайшлі Марыю і Іосіфа і дзіцятка, што ляжала ў яслях. Убачыўшы ж, абвясцілі тое, што было сказана ім пра гэтае дзіця. І ўсе, хто чуў, здзіўляліся таму, што казалі ім пастухі. А Марыя захоўвала ўсе словы гэтыя, складаючы у сэрцы сваім. І вярнуліся пастухі, славячы і хвалячы Бога за ўсё, што пачулі і ўбачылі, як было сказана ім. І калі споўнілася 8 дзён, каб абрэзаць дзіця, далі імя яму Іісус, названае ангелам перш,
чым ён зачаты быў ва ўлонні. І калі споўніліся дні ачышчэння іх паводле закону Маісеевага, прынеслі яго ў Іерусалім, каб прадставіць яго Господу, як напісана ў законе Гасподнім. Каб кожнае дзіця мужчынскага полу, што раскрывае ўлонне, было пасвячона Господу. І каб прынесці ахвяру паводле сказанага ў законе Гасподнім, пару горліц або дваіх птушанят галубіных. І вось быў у Іерусаліме чалавек, імя якому Сімеон. І чалавек гэты праведны і богабаязны, чакаў суцяшэння Ізраіля, і Дух Святы быў на ім. І было яму прадвешчана Духам Святым, што ён не ўбачыць смерці, пакуль не ўбачыць Хрыста Гасподняга. І прыйшоў ён па натхненню Духа ў храм. І калі бацькі прынеслі дзіця Іісуса, каб выканаць над ім устаноўленае па закону, ён узяў яго на рукі, благаславіў Бога і сказаў: «Цяпер адпускаеш раба твайго, уладыка, паводле слова твайго з мірам, бо бачылі вочы мае спасенне тваё, якое ты ўгатаваў перад абліччам усіх народаў, святло для асветы язычнікаў і славу народа твайго Ізраіля». Іосіф жа і маці яго здзіўляліся сказанаму пра яго. І благаславіў іх Сімеон і сказаў Марыі, маці яго: «Вось ён ляжыць для падзення і паўстання многіх у Ізраілі і на знаменне супярэчання. І табе самой душу пратне меч, каб адкрыліся помыслы многіх сэрцаў». І была Анна, прарочыца, дачка Фануілава, з калена Асіравага, якая дасягнула глыбокай старасці, пражыўшы з мужам 7 год ад дзявоцтва свайго, удава гадоў 84, якая не адыходзіла ад храма, пастамі і малітвамі служачы Богу дзень і ноч. І яна ў той самы час, падышоўшы, славіла Господа і гаварыла пра яго ўсім, хто чакаў збаўлення ў Іерусаліме. І калі выканалі яны ўсё паводле закону Гасподняга, вярнуліся ў Галілею, у горад свой Назарэт. Дзіця ж расло і ўмацоўвалася духам, напаўняючыся мудрасцю, і благадаць Божая была на ім. І хадзілі бацькі яго штогод у Іерусалім на свята Пасхі. І калі яму было 12 гадоў, узышлі яны ў Іерусалім паводле звычаю свята і правялі тыя дні. І калі вярталіся яны, застаўся хлопчык Іісус у Іерусаліме. І не ведалі Іосіф і маці яго, думаючы, што ён разам са спадарожнымі. Прайшлі яны дзённы шлях і сталі шукаць яго сярод сваякоў і знаёмых, і, не знайшоўшы яго, вярнуліся ў Іерусалім, шукаючы яго. І сталася, праз 3 дні знайшлі яго ў храме, калі сядзеў ён сярод настаўнікаў, слухаў іх і пытаўся ў іх. І дзівіліся ўсе, хто слухаў яго, розуму і адказам яго. І, убачыўшы яго, яны вельмі здзівіліся, і маці яго сказала яму: «Дзіця, чаму ты зрабіў нам так? Вось бацька твой і я, пакутуючы, шукалі цябе». І сказаў ён ім: «Чаго ж вы шукалі мяне? Хіба вы не ведалі, што я павінен быць у тым, што належыць айцу майму?
але яны не зразумелі слова, якое ён казаў ім. І пайшоў з імі, і прыйшоў у Назарэт, і быў паслухмяны ім. І маці яго захоўвала ўсе словы гэтыя ў сэрцы сваім. А Ісус узрастаў у мудрасці і гадах, і ў любові ў Бога і ў людзей. Раздзел 3. У 15 ж год праўлення кесара Тыверія, калі Понцій Пілат быў правіцелем у Іудеі, Ірад быў тэтрархам у Галілеі, а Філіп, брат яго, тэтрархам у Ітурэі і Траханіцкай зямлі, а Лісаній тэтрархам у Авелінеі, пры першасвятарах Анне і Каіафе. Было слова Божае да Іоанна, сына Захарыі ў пустыні. І прайшоў ён усё наваколле Іарданскае, прапаведуючы хрышчэнне пакаяння дзеля адпушчэння грахоў, як напісана ў кнізе слоў Ісаіі прарока. Голас таго, хто кліча ў пустыні: «Падрыхтуйце шлях Господу, простымі зрабіце сцежкі яму. Кожны дол няхай напоўніцца, і кожная гара і ўзгорак няхай панізяцца, і крывое няхай выпрастаецца, і няроўныя дарогі стануць гладкімі, і ўбачыць кожная плоть спасенне Божае». І вось сказаў народу, які прыходзіў хрысціцца ад яго: «Адроддзе Яхідніна, хто намовіў вас уцякаць ад будучага гневу? Прынясіце ж годныя плады пакаяння і не думайце гаварыць самі сабе: айцец у нас Авраам. Бо кажу вам, што Бог можа з камянёў гэтых узвесці дзяцей Аврааму. Ужо і сякера пры корані дрэў ляжыць, бо ўсякае дрэва, якое не прыносіць добрага плоду, сякаюць і кідаюць у агонь». І пытаўся ў яго народ, кажучы: «Што ж рабіць нам?» Ён жа гаворыць ім у адказ: «Хто мае 2 кашулі, няхай дасць таму, хто не мае, і хто мае ежу, няхай зробіць гэтаксама». Прыйшлі і мытнікі хрысціцца ад яго і сказалі яму: «Настаўнік, што нам рабіць?» А ён сказаў ім: «Нічога больш за вызначанае вам не спаганяйце». Пыталіся ў яго таксама і воіны, гаворачы: «А нам што рабіць?» І сказаў ім: «Не чыніце крыўды нікому, не даносьце і задавальняйцеся платай сваёй». Калі ж народ быў у чаканні і ўсе разважалі ў сэрцах сваіх пра Іоанна, ці не Хрыстос ён, адказаў Іоанн усім, гаворачы: «Я вадою хрышчу вас, але ідзе мацнейшы за мяне, у якога я не варты развязаць рамень абутку яго. Ён будзе хрысціць вас Духам Святым і агнём. Лапата яго у руцэ яго, і ён ачысціць гумно сваё, і збярэ пшаніцу ў жытніцу сваю, а мякіну спаліць агнём непагасным». І многа ў чым іншым настаўляючы, дабравесціў ён народу. А Ірад тэтрарх, выкрываны ім за Ірадыяду, жонку Філіпа, брата свайго, і за ўсё ліхое, што зрабіў Ірад, дадаў да ўсяго яшчэ і тое, што зачыніў Іоанна у цямніцы. І сталася, калі хрысціўся ўвесь народ, і Ісус, ахрысціўшыся, маліўся, раскрылася неба, і сышоў на яго Дух Святы у цялесным выглядзе, як голуб, і голас быў з неба, які прамовіў: «Ты, сын мой узлюблены, цябе я упадабаў». А сам Ісус меў гадоў 30, калі распачынаў, і быў, як думалі, сын Іосіфаў,
Илиев, Матфатов, Левиев, Мелхиев, Ионаев, Иосифов, Матофиев, Амосов, Наумов, Еслимов, Нагеев, Маафов, Матофиев, Семииев, Иосифов, Иудов, Иоаннов, Арисаев, Зарававелев, Салафиилев, Нериев, Мелхиев, Адиев, Касамов, Елмадамов, Иров, Иосиев, Елиезеров, Иоримов, Матфатов, Левиев, Симеонов, Иудов, Иосифов, Иоаннов, Елиакимов, Мелеаев, Маиананов, Матафаев, Нафанов, Давидов, Иесеев, Авидов, Ваозов, Салмонов, Наасонов, Аминадавов, Арамов, Есромов, Фаресов, Иудов, Иаковов, Исааков, Авраамов, Фаров, Нахоров, Серухов, Рагавов, Фалеков, Еверов, Салов, Каинанов, Арфаксадов, Симов, Ноев, Ламехов, Мафусалов, Енохов, Иаредов, Малилиилов, Каинанов, Еносов, Сифов, Адамов, Божий. Раздел 4. Иисус же, полный Духа Святого, вярнуўся ад Иордана и поведены был Духом у пустыню, дзе 40 дзён спакушаў яго дьявол, и не еў нічога ў тыя дні, а як скончыліся яны, урэшце адчуў голод. И сказаў яму дьявол: «Калі ты сын Божий, скажи каменю гэтаму, каб стаў хлебом». И сказал Иисус ему отказ: «Написано, что не хлебом одним будет жить человек, а всяким словом Божьим». И, узвёўшы яго на высокую гору, показал ему дьявол усе царствы свету у імгнення часу. И сказал ему дьявол: «Табе дам усю ўладу гэтую и славу их, бо мне яна перададзена, и я, кому хочу, даю яе. И вось, калі ты поклонишься перадо мною, будзе ўсё твоё». И у отказ Иисус сказал ему: «Адыди от мяне, сатана, бо написано: Господу Богу твоему поклоняйся, и Ему одному служи». И повел его у Иерусалим, и поставил его на крыле храма, и сказал ему: «Коли ты сын Божий, кинься отсюль вниз, бо написано: ангелам своим ён накажа про тебе ахавать тебе, и на руках понесут тебе, каб не спотыкнулся ты об камень ногою твоею». И в отказ Иисус сказал ему: «Сказано: не спокушай Господа Бога твоего». И, скончыўшы ўсё спакушэнне, дьявол адышоў ад яго да пэўнага часу. И вярнуўся Иисус у силе Духа у Галилею. И вестка про яго разышлася па ўсім наваколлі. И ён вучыў у іх сінагогах, и ўсімі быў слаўлены. И прыйшоў у Назарет, дзе быў узгадаваны, и увайшоў па звычаю свайму у дзень суботні ў сінагогу, и устаў, каб чытаць. И падалі яму кнігу Ісаіі прарока, и разгарнуўшы кнігу, ён знайшоў месца, дзе было написано:
Дух Господні на мне, бо Ён памазаў мяне дабравесціць убогім, паслаў мяне ацаліць скрушаных у сэрцы, абвесціць палонным вызваленне і сляпым відушчасць, адпусціць прыгнечаных на волю, абвесціць год Господні спрыяльны. І, згарнуўшы кнігу, аддаў служыцелю і сеў. І вочы ўсіх у сінагозе былі звернуты да яго. І ён пачаў гаварыць ім: «Сёння споўнілася пісанне гэтае, пачутае вамі». І ўсе засведчылі яму гэта. І дзівіліся словам благадаці, якія выходзілі з вуснаў яго. І гаварылі: ці не Іосіфаў гэта сын? Ён жа сказаў ім: «Вы, пэўна, скажаце мне гэтае выслоўе, лекару, ацалі самога сябе. Тое, што, як мы чулі, адбылося ў Капернауме, зрабі і тут, на бацькаўшчыне тваёй». І сказаў: «Праўду кажу вам, што ніякага прарока не прымаюць на бацькаўшчыне яго. Па праўдзе кажу вам, многа было ўдоў у Ізраілі ў дні Іліі, калі зачынена было неба на 3 гады і 6 месяцаў, так што настаў голад вялікі па ўсёй зямлі, і ні адной з іх не быў пасланы Ілія, толькі ў Сарэпту сідонскую да жанчыны-ўдавы. І шмат было пракажоных у Ізраілі пры Елісеі прароку, і ніводзін з іх не быў ачышчаны, акрамя Неемана сірыяніна. І напоўніліся ярасцю ўсе ў сінагозе, пачуўшы гэта, і, падняўшыся, выгналі яго прэч з горада. І павялі яго наверх гары, на якой горад іх быў пабудаваны, каб скінуць яго. Ён жа, прайшоўшы паміж імі, адышоў. І спусціўся ў Капернаум, горад галілейскі, і вучыў іх па суботах. І здзіўляліся вельмі вучэнню яго, бо з уладаю было слова яго. І быў у сінагозе чалавек, які меў духа дэмана нячыстага. І закрычаў моцным голасам, кажучы: «Пакінь! Што табе да нас, Іісусе Назараніне? Ты прыйшоў загубіць нас? Ведаю цябе, хто ты, святы Божы». Але Ісус забараніў яму, кажучы: «Змоўкні і выйдзі з яго». І дэман, кінуўшы яго на сярэдзіну, выйшаў з яго, зусім не пашкодзіўшы яму. І жах ахапіў усіх, і размаўлялі паміж сабою, гаворачы: «Што гэта за слова, што ён з уладаю і сілаю загадвае духам нячыстым, і яны выходзяць». І разнеслася пагалоска пра яго па ўсіх навакольных мясцінах. Выйшаўшы з сінагогі, ён увайшоў у дом Сімана. А цешча Сіманава была ахоплена моцнай гарачкай, і прасілі яго за яе. І стаўшы над ёю, ён забараніў гарачцы, і пакінула яе, і адразу ўстаўшы, яна прыслужвала ім. А як заходзіла сонца, усе, хто меў хворых на розныя хваробы, прыводзілі іх да яго. Ён жа, ускладаючы рукі на кожнага з іх, ацаляў іх. Выходзілі таксама з многіх і дэманы, якія крычалі і казалі: «Ты Христос, Сын Божы!» І, забараняючы, не дазваляў ім гаварыць, бо яны ведалі, што ён Христос. А як настаў дзень, ён, выйшаўшы, адправіўся ў пустэльнае месца, і людзі шукалі яго, і прыйшлі да яго, і затрымлівалі яго, каб не адыходзіў ад іх. Але ён сказаў ім: «І іншым гарадам павінен дабравесціць я царства Божае, бо на тое я пасланы». І прапаведваў у сінагогах галілейскіх.
Раздзел 5. І сталася, калі народ ціснуўся да яго, каб пачуць слова Божае, а ён стаяў каля возера Генесарэцкага, убачыў ён дзве лодкі, што стаялі пры возеры, а рыбакі, выйшаўшы з іх, прамывалі мярэжы. Увайшоўшы ў адну з лодак, якая належала Сіману, ён прасіў яго адплыць крыху ад берага і, сеўшы, з лодкі вучыў народ. А калі скончыў гаварыць, сказаў Сіману: «Адплыві на глыбіню і закіньце мярэжы вашы для лову». І сказаў Сіман у адказ яму: «Настаўнік, мы працавалі ўсю ноч і нічога не злавілі, але па слову твайму закіну мярэжу». І зрабіўшы гэта, яны злавілі вялікае мноства рыбы, нават мярэжа іх прарывалася. І далі знак супольнікам, якія былі ў другой лодцы, каб прыйшлі памагчы ім. І тыя прыйшлі і напоўнілі абедзве лодкі, так што яны пачыналі тануць. Убачыўшы ж гэта, Сіман Пётр прыпаў да каленяў Іісусавых і сказаў: «Выйдзі ад мяне, бо я чалавек грэшны, Господі». Таму што жах ахапіў яго і ўсіх, хто быў з ім, ад такога ўлову рыбы, выцягнутай імі, а таксама Іакава і Іаана, сыноў Зеведеевых, што былі таварышамі Сімана. І сказаў Сіману Ісус: «Не бойся, з гэтага часу будзеш лавіць людзей». І, выцягнуўшы лодкі на бераг, яны пакінулі ўсё і пайшлі ўслед за ім. І сталася, калі быў Іісус у адным з гарадоў, вось чалавек, увесь у праказе, убачыўшы Іісуса, упаў ніц, молячы яго і кажучы: «Господі, калі хочаш, можаш мяне ачысціць». І, працягнуўшы руку, Іісус дакрануўся да яго і сказаў: «Хачу, ачысціся». І адразу праказа сышла з яго. І ён загадаў яму нікому не расказваць: «Але ідзі, пакажыся святару і прынясі ахвяру за ачышчэнне тваё, як загадаў Маісей дзеля сведчання ім». Але ўсё болей разыходзіліся чуткі пра яго, і збіралася мноства народу слухаць і ацаляцца ў яго ад немачаў сваіх. Ён жа адыходзіў у пустэльныя месцы і маліўся. І сталася аднаго дня. Ён вучыў, і сядзелі фарысеі і законавучыцелі, якія прыйшлі з усіх вёсак галілейскіх і іудзейскіх, і з Іерусаліма, і сіла Гасподняя была, каб ацаляць іх. Вось людзі прынеслі на пасцелі чалавека, які быў спаралізаваны, і спрабавалі ўнесці яго і пакласці перад Іісусам, і, не знайшоўшы, як пранесці яго з-за натоўпу, яны, падняўшыся на дах, праз чарапіцу апусцілі яго з пасцеллю на сярэдзіну перад Іісусам. І ён, убачыўшы веру іх, сказаў яму: «Чалавеча, адпускаюцца табе грахі твае». І пачалі разважаць кніжнікі і фарысеі, гаворачы: «Хто гэта такі, што блюзнерыць? Хто можа адпускаць грахі, акрамя аднаго Бога?» Іісус жа, зразумеўшы помыслы іх, сказаў ім у адказ: «Што разважаеце ў сэрцах вашых? Што лягчэй сказаць: адпускаюцца табе грахі твае, ці сказаць: устань і хадзі? Але каб вы ведалі, што Сын чалавечы мае ўладу на зямлі адпускаць грахі». Ён сказаў спаралізаванаму: «Табе кажу, устань, вазьмі пасцель тваю і ідзі ў дом твой». І адразу, устаўшы перад імі і ўзяўшы тое, на чым ляжаў, ён пайшоў у дом свой, славячы Бога. І жах ахапіў усіх, і славілі Бога
і, перапоўненыя страхам, гаварылі: «Дзіўнае бачылі мы сёння». І пасля гэтага Іісус выйшаў і ўбачыў мытніка імем Левій, які сядзеў на мытні, і сказаў яму: «Ідзі ўслед за мною». І, пакінуўшы ўсё, той устаў і пайшоў услед за ім. І зрабіў Левій для яго вялікі пачастунак у доме сваім. І было там мноства мытнікаў і іншых, якія з імі ўзляжалі. І наракалі кніжнікі іхнія і фарысеі на вучняў яго, кажучы: «Навошта вы з мытнікамі і грэшнікамі ясце і п'яце?» І ў адказ Іісус сказаў ім: «Нездаровыя маюць патрэбу ў лекары, а хворыя. Я прыйшоў заклікаць не праведнікаў, а грэшнікаў да пакаяння». Яны ж сказалі яму: «Чаму вучні Іаанавы посцяць часта і малітвы дзеюць, гэтаксама і фарысейскія, а твае ядуць і п'юць?» Ён жа сказаў ім: «Хіба можаце вы прымусіць пасціць сыноў харомаў вясельных, калі з імі жаніх? Але прыйдуць дні, калі будзе ўзяты ад іх жаніх, тады будуць пасціць у тыя дні». Сказаў жа і прытчу ім: «Ніхто латкі з адзежыны новай не накладае на адзежыну старую, інакш і новую разарве, і да старой не падыдзе латка ад новай. І ніхто не ўлівае віно маладое ў мяхі старыя, інакш прарве маладое віно мяхі. І само выцяча, і мяхі прападуць, а віно маладое ў мяхі новыя ўліваць трэба, і зберагаецца тое і другое. І ніхто, піўшы старое, не захоча адразу маладога, бо кажа: старое лепшае». Раздзел 6. І давялося яму ў суботу, першую па другім дні Пасхі, праходзіць пасевамі. І вучні яго зрывалі каласы і елі, расціраючы рукамі. Некаторыя ж з фарысеяў сказалі ім: «Чаму вы робіце тое, што не дазволена рабіць па суботах?» І сказаў ім Іісус у адказ: «Хіба вы не чыталі, што зрабіў Давід, калі згаладаўся сам і тыя, што былі з ім? Як увайшоў ён у дом Божы і ўзяў хлябы выстаўлення, якіх не дазволена было есці нікому, а толькі адным святарам, і еў, і даў тым, што з ім былі, і казаў ім: Сын чалавечы ёсць гаспадар і суботы». Давялося і ў другую суботу увайсці яму ў сінагогу і вучыць. І быў там чалавек, і правая рука ў яго была сухая. Кніжнікі і фарысеі сачылі за ім, ці не ацаліць ён у суботу, каб знайсці абвінавачанне супраць яго. Але ён ведаў помыслы іх і сказаў чалавеку, які меў сухую руку: «Падыміся і стань пасярэдзіне». І той, падняўшыся, стаў. Іісус жа сказаў ім: «Спытаюся я ў вас, што дазволена рабіць па суботах, дабро рабіць ці зло рабіць? Душу ратаваць ці загубіць?» Яны ж маўчалі. І, паглядзеўшы на ўсіх іх, сказаў яму: «Працягні руку тваю». І ён зрабіў так, і стала рука яго здаровай, як другая. Яны ж перапоўніліся шаленствам і гаварылі між сабою, што ім рабіць з Іісусам. І сталася ў тыя дні: выйшаў ён на гару памаліцца і правёў усю ноч у малітве да Бога. А калі настаў дзень, паклікаў вучняў сваіх і выбраў з іх 12, якіх і назваў апосталамі: Сімона, якога і назваў Пятром, і Андрэя, брата яго, Іакава і Іаана, Філіпа і Варфаламея, Матфея і Фаму, Іакава Алфеевага і Сімона,
называнага Зілотам, Іуду Іакавага і Іуду Іскарыёта, які і стаў прадажнікам. І спусціўшыся з імі, стаў ён на роўным месцы, і многа вучняў яго, і вялікае мноства людзей з усёй Іудеі і Іерусаліма, і ўзбярэжжа Тырскага і Сідонскага, што прыйшлі паслухаць яго і ацаліцца ад хвароб сваіх, таксама і тыя, што пакутавалі ад духаў нячыстых і ацаляліся. І ўсе людзі імкнуліся дакрануцца да яго, бо сіла ад яго сыходзіла і ацаляла ўсіх. І ён, узвёўшы вочы свае на вучняў сваіх, гаварыў: «Блажэнныя ўбогія духам, бо ваша ёсць царства Божае. Блажэнныя галодныя цяпер, бо насыціцеся. Блажэнныя, хто плача цяпер, бо засмеяцеся. Блажэнныя вы, калі узненавідзяць вас людзі і калі адлучаць вас, і зганьбяць, і выкінуць імя ваша як зло за Сына Чалавечага. Узрадуйцеся ў той дзень і ўзвесяліцеся, бо вось узнагарода ваша вялікая на небе. Таму што гэтак рабілі прарокам бацькі іх, але гора вам багатыя, бо вы ўжо атрымліваеце ўцеху вашу. Гора вам перасычаныя цяпер, бо голад зазнаеце. Гора вам, хто смяецца цяпер, бо засмуткуеце і заплачаце. Гора вам, калі добра будуць гаварыць пра вас усе людзі, бо так рабілі лжэпрарокам бацькі іх. А вам, хто слухае, кажу: любіце ворагаў вашых, дабро рабіце тым, што ненавідзяць вас, благаслаўляйце тых, што праклінаюць вас, і маліцеся за тых, што крыўдзяць вас. Таму, хто б'е цябе па шчацэ, падстаў і другую, а таму, хто забірае ў цябе вопратку, не перашкаджай узяць і сарочку. Кожнаму, хто просіць у цябе, дай, і ў таго, хто забірае тваё, не патрабуй назад. І як вы хочаце, каб рабілі вам людзі, так і вы ім рабіце. А калі вы любіце тых, што любяць вас, якая вам за гэта падзяка? Бо і грэшнікі любяць тых, хто іх любіць. І калі робіце дабро тым, хто вам робіць дабро, якая вам за гэта падзяка? Бо і грэшнікі тое самае робяць. І калі пазычаеце тым, ад каго спадзяецеся атрымаць назад, якая вам за гэта падзяка? Бо і грэшнікі пазычаюць грэшнікам, каб атрымаць назад столькі ж. Але вы любіце ворагаў вашых, і дабро рабіце, і пазычайце, ні на што не спадзяючыся, і будзе ўзнагарода ваша вялікай. І будзеце сынамі Усявышняга, бо ён добры і да няўдзячных і злых. Дык вось, будьце міласэрныя, як і Айцец ваш міласэрны. Не судзіце, і вас не будуць судзіць. І не асуджайце, і не будзеце асуджаны. Прабачайце, і вам прабачаць. Давайце, і вам будзе дадзена. Меру добрую, шчыльна накладзеную, утрэсеную, перапоўненую дадуць вам у прыпол, бо якою мераю мераеце, такою і вам адмераецца. Сказаў ім таксама прытчу. Хіба можа сляпы сляпога вадзіць? Ці не абодва ў яму ўпадуць? Вучань не вышэйшы за настаўніка свайго, але удасканаліўшыся, кожны будзе як настаўнік яго. Што ж ты глядзіш на парушынку ў воку брата твайго, а бервяна ў сваім воку не заўважаеш? Альбо як можаш казаць брату твайму: браце, дай я выму парушынку з вока твайго, калі сам бервяна
у воку тваім не ўбачыш. Крывадушнік, вымі перш бервяно з твайго вока, і тады ўбачыш, як выняць парушынку з вока брата твайго. Бо няма добрага дрэва, якое б радзіла кепскі плод. Няма і кепскага дрэва, якое б радзіла добры плод. Бо ўсякае дрэва па сваім плодзе пазнаецца. Бо з калючых кустоў не збіраюць смокваў, і з цярноўніку не здымаюць вінаграду. Добры чалавек з добрай скарбніцы сэрца свайго выносіць добрае, а ліхі чалавек з ліхой скарбніцы сэрца свайго выносіць ліхое, бо ад перапоўненасці сэрца гавораць вусны яго. Што ж клічаце мяне, Господі, Господі, а не робіце таго, што я кажу? Кожны, хто прыходзіць да мяне і слухае словы мае, пакажу вам да каго падобны. Ён падобны да чалавека, які, будуючы дом, капаў і паглыбіўся і заклаў падмурак на камені. Калі ж здарылася разводдзе, нахлынула рака на дом той і не змагла пахіснуць яго, бо ён быў закладзены на камені. А хто пачуў і не выканаў, той падобны да чалавека, які збудаваў дом на зямлі без падмурка. Калі ж нахлынула на яго рака, адразу ён абваліўся, і было разбурэнне дома таго вялікае. Раздзел 7. Калі ж ён скончыў усе словы свае да народу, які слухаў, то ўвайшоў у Капернаум. У аднаго сотніка раб, якім ён даражыў, быў хворы пры смерці. Пачуўшы ж пра Ісуса, ён паслаў да яго старэйшын іудзейскіх, просячы яго, каб прыйшоў адцаліць раба яго. І яны, прыйшоўшы да Ісуса, настойліва прасілі яго, гаворачы: «Ён варты, каб ты зрабіў для яго гэта, бо ён любіць народ наш і сінагогу збудаваў для нас». І Ісус пайшоў з імі. І калі ўжо ён быў недалёка ад дома, паслаў да яго сотнік сяброў сказаць яму: «Господі, не турбуйся, бо я не варты, каб ты увайшоў пад мой дах, таму і сябе самога я не палічыў годным, каб прыйсці да цябе, але скажы слова, і выздаравее слуга мой, бо і я, чалавек, падпарадкаваны ўладзе, але маючы падначаленых мне воінаў, кажу аднаму: ідзі, і ідзе, і другому прыйдзі, і прыходзіць, і рабу майму зрабі гэта, і робіць». Пачуўшы гэта, Ісус здзівіўся яму і, павярнуўшыся, сказаў народу, які ішоў за ім: «Кажу вам, што і ў Ізраілі не знайшоў я такое веры». І, вярнуўшыся ў дом, пасланыя знайшлі хворага раба здаровым. І сталася пасля гэтага. Пайшоў Ісус у горад, які называўся Наін. І з ім ішлі многія вучні яго і мноства народу. Калі ж ён наблізіўся да гарадской брамы, якраз выносілі памерлага, адзінага сына ў маці сваёй, а яна была ўдава, і шмат людзей з горада было з ёю. Убачыўшы яе, Гасподзь злітваўся над ёю і сказаў ёй: «Не плач». І, падышоўшы, дакрануўся да насілак. Тыя, што неслі, спыніліся, і сказаў: «Юнак, табе кажу, устань». І сеў мёртвы, і пачаў гаварыць. І аддаў яго Ісус маці яго, і ахапіў усіх страх, і славілі Бога, кажучы: «Вялікі прарок паўстаў сярод нас, і наведаў Бог народ свой».
І гэтае слово пра яго разышлося па ўсёй Іудеі і па ўсім наваколлі. І паведамілі Іану вучні яго пра ўсё гэта. І, паклікаўшы 2 з вучняў сваіх, Іан паслаў іх да Ісуса спытаць: «Ці той ты, які мае прыйсці, ці чакаць нам другога?» Прыйшоўшы да яго, гэтыя мужы сказалі: «Іан Хрысціцель паслаў нас да цябе спытаць: ці той ты, які мае прыйсці, ці чакаць нам другога?» А ў гэты час ён многіх ацаліў ад хвароб і немачаў, і злых духаў, і многім сляпым падараваў зрок. І сказаў ім Іісус у адказ: «Пайдзіце, паведаміце Іану, што вы бачылі і чулі, як сляпыя робяцца відушчымі, кульгавыя ходзяць, пракажоныя ачышчаюцца, глухія чуюць, мёртвыя ўваскрасаюць, убогія дабравесцяць, і блажэнны, хто не ўсумніцца ўва мне». А калі адышлі пасланцы Іанавы, пачаў ён гаварыць народу пра Іана: «Што глядзець хадзілі вы ў пустыню? Трысціну ветрам калыханую? Што ж глядзець хадзілі вы? Чалавека, убранага ў мяккае адзенне? Але хто ў пышных уборах і ў раскошы жыве, тыя ў царскіх палацах? Што ж глядзець хадзілі вы? Прарока? Так, кажу вам, і больш, чым прарока. Гэта той, пра каго напісана: «Вось, я пасылаю ангела майго перад абліччам тваім, які падрыхтуе шлях твой перад табою». Бо кажу вам, з народжаных жанчынамі няма ніводнага прарока большага за Іана Хрысціцеля, але меншы ў царстве Божым большы за яго. І ўвесь народ, што слухаў, і мытнікі прызналі правату Бога, хрысціўшыся хрышчэннем Іанавым. А фарысеі і законнікі адкінулі волю Божую наконт сябе, не хрысціўшыся ад яго. І сказаў Гасподзь: «З кім жа параўнаю людзей роду гэтага? І да каго яны падобныя? Яны падобныя да дзяцей, якія сядзяць на рынку і аклікаюць адны другіх і гавораць: мы ігралі вам на дудцы, а вы не танцавалі. Мы спявалі вам жалобнае, а вы не плакалі. Бо прыйшоў Іан Хрысціцель, ні хлеба не есць, ні віна не п'е, і вы кажаце: у ім дэман. Прыйшоў Сын чалавечы, есць і п'е, і вы кажаце: вось чалавек, які любіць есці і віно піць, прыяцель мытнікам і грэшнікам. І апраўдана мудрасць усімі дзецьмі яе». Нехта з фарысеяў прасіў яго паесці разам з ім, і ён, увайшоўшы ў дом фарысея, узлёг. І вось жанчына з таго горада, якая была грэшніцай, даведаўшыся, што ён узляжыць у доме фарысея, прынесла алебастравую пасудзіну міра і, стаўшы ззаду каля ног яго, плачучы, пачала абліваць слязьмі ногі яго і валасамі галавы сваёй выцірала, і цалавала ногі яго і мазала мірам. Убачыўшы гэта, фарысей, які запрасіў яго, сказаў сам сабе: калі б ён быў прарокам, то ведаў бы, хто і якая гэта жанчына дакранаецца да яго, бо яна грэшніца. І, адказваючы, Іісус сказаў яму: Сімане, я маю нешта сказаць табе. Той прамовіў: скажы, настаўнік. Іісус сказаў: у аднаго пазыкадаўцы было 2 даўжнікі. Адзін быў павінен 500 дынарыяў, а другі 50.
Але паколькі яны не мелі чым заплаціць, ён дараваў абодвум. Каторы з іх, скажы, больш узлюбіць яго? І сказаў Сімону адказ: думаю, той, якому больш дараваў. Ён жа сказаў яму: правільна ты рассудзіў. І, павярнуўшыся да жанчыны, сказаў Сімону: бачыш гэтую жанчыну? Я увайшоў у дом твой, і ты вады мне на ногі не даў, а яна слязамі абліла мае ногі і валасамі галавы сваёй выцерла. Ты цалавання мне не даў, а яна з таго часу, як я ўвайшоў, не пераставала цалаваць мне ногі. Ты галавы маёй алеем не памазаў, яна ж мірам памазала мне ногі. А таму кажу табе, адпускаюцца грахі яе многія, бо яна ўзлюбіла многа, а каму мала адпускаецца, той мала любіць. І ён сказаў: адпускаюцца табе грахі. І пачалі тыя, што ўзляжалі з ім, гаварыць самі сабе: хто ён, што і грахі адпускае? Ён жа сказаў жанчыне: вера твая уратавала цябе, ідзі з мірам. Раздзел 8. І сталася пасля гэтага. Ён праходзіў па гарадах і вёсках, прапаведуючы і дабравесцячы царства Божае. І 12 з ім, і некаторыя жанчыны, што былі ацалёныя ад духаў злых і немачаў. Марыя, званая Магдалінаю, з якой выйшла 7 дэманаў, і Іана, жонка Хузы, домаўпраўніка Ірадавага, і Сусана, і многія іншыя, што служылі яму маёмасцю сваёй. Калі ж сабралася мноства народу, і з усіх гарадоў папрыходзілі да яго, ён сказаў прытчай: выйшаў сейбіць сеяць насенне сваё. І калі сеяў, адно ўпала пры дарозе, і было патаптана, і птушкі нябесныя падзяўблі яго. А іншае ўпала на камень, і, узышоўшы, засохла, бо не мела вільгаці. А іншае ўпала ў церні, і выраслі церні і заглушылі яго. А іншае ўпала на добрую зямлю, і, узышоўшы, урадзіла плод у 100 крат. Сказаўшы гэта, Іісус заклікаў: хто мае вушы, каб чуць, няхай чуе. Вучні ж яго пыталіся ў яго, кажучы: што б значыла прытча гэтая? Ён жа сказаў: вам дадзена ведаць тайны царства Божага, а астатнім у прытчах, каб яны, бачачы, не бачылі, і чуючы, не разумелі. Вось што значыць прытча гэтая. Насенне ёсць Слова Божае. І якое пры дарозе, гэта тыя, што слухаюць, але потым прыходзіць дыявал і забірае слова з сэрцаў іх, каб не ўвервалі яны і не спасліся. А якое на камень упала, гэта тыя, што, пачуўшы, з радасцю прымаюць слова, але яны не маюць кораня і да часу веруюць, а ў час выпрабавання адпадаюць. А што ўпала ў церні, гэта тыя, што пачулі, але турботамі, багаццем і ўцехамі жыццёвымі на шляху сваім заглушаюцца і не даюць плёну. А што на добрай зямлі, гэта тыя, што, пачуўшы слова, захоўваюць яго ў шчырым і добрым сэрцы і даюць плод у цярплівасці. Сказаўшы гэта, Іісус заклікаў: хто мае вушы, каб чуць, няхай чуе. Ніхто, запаліўшы свечку, не пакрывае яе пасудзінай або не ставіць пад ложак, а ставіць яе на падсвечнік, каб тыя, што ўваходзяць, бачылі святло. Бо няма нічога таемнага
што не стала б яўным, ні схаванага, што не стала б вядомым і не выявілася. Так што сачыце, як вы слухаеце, бо хто мае, таму дадзена будзе. А хто не мае, адымецца ў таго і тое, што ён думае, нібы мае. І прыйшлі да яго маці і браты яго, і не маглі даступіцца да яго з-за натоўпу, і паведамілі яму, кажучы: «Маці твая і браты твае стаяць на дварэ і хочуць цябе ўбачыць». Ён жа сказаў ім у адказ: «Маці мая і браты мае, гэта тыя, што слухаюць Слова Божае і выконваюць яго». І сталася ў адзін з тых дзён. Увайшоў ён у лодку з вучнямі сваімі і сказаў ім: «Пераправімся на той бок возера». І яны адплылі. Калі ж плылі, ён заснуў, і наляцеў бурны вецер на возера, і пачало заліваць іх, і былі яны ў небяспецы. І, падышоўшы, разбудзілі яго і сказалі: «Настаўнік, настаўнік, мы гінем». Ён жа, устаўшы, забараніў ветру і хвалям вады, і яны супакоіліся, і настала ціша. Тады ён сказаў ім: «Дзе вера ваша?» Яны ж, спалоханыя, дзівіліся і казалі адзін аднаму: «Хто ж гэта ён, што і вятрам загадвае і вадзе, і слухаюцца яго?» І прыплылі ў зямлю Гадарынскую, што насупраць Галілеі. Калі ж ён выйшаў на зямлю, сустрэў яго нейкі чалавек з горада, апантаны дэманамі з даўняга часу. І адзення не насіў ён, і ў доме не жыў, а ў магільных пячорах. Убачыўшы Ісуса і закрычаўшы, ён упаў перад ім і моцным голасам сказаў: «Што табе да мяне, Іісусе, Сыне Бога Ўсявышняга? Малю цябе, не муч мяне». Таму што загадаў Іісус духу нячыстаму выйсці з чалавека, бо доўгі час той хапаў яго, і звязвалі яго ланцугамі і аковамі, і сцераглі, але ён разрываў путы, і дэман гнаў яго ў пустыні. І спытаўся ў яго Іісус, кажучы: «Як імя тваё?» Той адказаў: «Легіён, бо многа дэманаў увайшло ў яго». І яны прасілі Іісуса, каб не загадаў ім ісці ў бездань. Пасвіўся ж там вялікі статак свіней на гары, і папрасілі яго дэманы, каб дазволіў ім увайсці ў іх, і дазволіў ім. І дэманы, выйшаўшы з чалавека, увайшлі ў свіней, і рынуўся статак, скручыў возера і патануў. Пастухі ж, убачыўшы, што здарылася, пабеглі ды абвясцілі ў горадзе і ў вёсках. І людзі выйшлі пабачыць, што здарылася. І прыйшлі да Ісуса і знайшлі, што чалавек, з якога выйшлі дэманы, сядзіць каля ног Іісуса адзеты і пры розуме, і спалохаліся. А тыя, хто бачыў, расказалі ім, як быў выратаваны апантаны. І прасіў яго ўвесь люд краю Гадарынскага адысці ад іх, бо страхам вялікім былі яны ахоплены. І ён, увайшоўшы ў лодку, вярнуўся. А чалавек, з якога выйшлі дэманы, прасіў яго, каб быць з ім. Але Ісус адпусціў яго, кажучы: «Вяртайся ў дом твой і расказвай, што зрабіў табе Бог». І ён пайшоў, абвяшчаючы па ўсім горадзе, што зрабіў яму Ісус. І сталася, калі вярнуўся Ісус, народ прыняў яго, бо ўсе чакалі яго.
І вось прыйшоў чалавек імем Іаір, які быў старэйшынам сінагогі. І упаўшы да ног Іісуса, ён прасіў яго ўвайсці ў дом яго, бо ў яго была адзіная дачка гадоў 12, і яна памірала. Калі ж ён ішоў, народ напіраў на яго, і жанчына, якая мела кровацячэнне ўжо 12 гадоў, і патраціла на лекара ўсю маёмасць, ды ні ў аднаго не магла вылечыцца, падышоўшы ззаду, дакранулася да краю вопраткі яго, і адразу спынілася кровацячэнне ў яе. І сказаў Іісус: «Хто дакрануўся да мяне?» Калі ж адмаўляліся ўсе, казаў Пётр і тыя, што з ім: «Настаўнік, народ абступіў цябе і напірае, а ты гаворыш, хто дакрануўся да мяне?» Але Ісус сказаў: «Дакрануўся нехта да мяне, бо я адчуў сілу, што выйшла з мяне». Жанчына, убачыўшы, што не ўтаілася, дрыжучы, падышла і, упаўшы перад ім, паведаміла яму перад усім народам, з якой прычыны дакранулася да яго і як ацалілася адразу. Ён жа сказаў ёй: «Мацуйся, дачка, вера твая ўратавала цябе, ідзі з мірам». Яшчэ калі ён гаварыў, прыходзіць нехта з дому старэйшыны сінагогі і кажа яму: «Памерла дачка твая, не турбуй ужо настаўніка». І Ісус жа, пачуўшы гэта, сказаў, звяртаючыся да яго: «Не бойся, толькі веруй, і яна будзе ўратавана». І прыйшоўшы ў дом, ён не дазволіў увайсці нікому, апрача Пятра, Іаана і Іакава, і бацькі дзяўчынкі і маці. Усе плакалі і рыдалі па ёй. Ён жа сказаў: «Не плачце, яна не памерла, а спіць». І насміхаліся з яго, ведаючы, што яна памерла. Ён жа, выправадзіўшы ўсіх прэч і ўзяўшы яе за руку, усклікнуў, кажучы: «Дзяўчынка, устань!» І вярнуўся дух яе. І паднялася адразу, і ён загадаў даць ёй есці, і моцна ўразіліся бацькі яе. Ён жа загадаў ім не расказваць нікому пра тое, што адбылося. Раздзел 9. Склікаўшы ж 12, ён даў ім сілу і ўладу над усімі дэманамі і ацаляць ад хвароб. І паслаў іх прапаведаваць царства Божае і ацаляць хворых. І сказаў ім: «Нічога не бярыце ў дарогу, ні посаха, ні торбы, ні хлеба, ні срэбра, і не майце па 2 вопраткі. І ў які дом увойдзеце, там заставайцеся, і адтуль выпраўляйцеся далей. А калі хто не прыме вас, то, выходзячы з горада таго, абтрасіце пыл з ног вашых у сведчанне на іх». І, пайшоўшы, яны праходзілі па селішчах, дабравесцячы і ацаляючы ўсюды. І пачуў Ірад тэтрарх пра ўсё, што рабіў Іісус. І недаўмеваў, бо некаторыя казалі, што Іаан паўстаў з мёртвых, а некаторыя, што Ісаія явіўся, а іншыя, што адзін са старажытных прарокаў уваскрэс. І сказаў Ірад: «Іаану я адсек галаву. Хто ж гэты? Пра каго я чую такое?» І імкнуўся ўбачыць яго. І, вярнуўшыся, апосталы расказалі яму, што зрабілі. І, узяўшы іх, пайшоў асобна ў пустэльнае месца каля горада, які называўся Віфсаіда, але людзі, даведаўшыся, пайшлі за ім. І ён, прыняўшы іх, гаварыў ім пра царства Божае, і тых, хто меў патрэбу ў ацаленні, ацаляў.
Дзень жа пачаў хіліцца да вечара. І падышоўшы 12, сказалі яму: «Адпусці людзей, каб пайшлі ў навакольныя селішчы і вёскі і знайшлі прытулак і ежу, бо мы тут у пустэльным месцы». Але ён сказаў ім: «Вы ім дайце есці». Яны ж сказалі: «Няма ў нас больш нічога, акрамя 5 хлебоў і 2 рыбін. Хіба што пайсці нам купіць ежы для ўсіх гэтых людзей, бо іх было каля 5000 мужчын». Але ён сказаў вучням сваім: «Рассадзіце іх групамі па 50». І зрабілі так, і рассадзілі ўсіх. Ён жа, узяўшы 5 хлебоў і 2 рыбіны, і ўзвёўшы вочы на неба, благаславіў іх і пераламіў, і даваў вучням, каб разнеслі народу, і елі, і насыціліся ўсе, і сабрана было ў іх рэшты кавалкаў 12 кашоў. І сталася, калі ён маліўся ў адзіноце, з ім былі вучні. І ён спытаўся ў іх: «За каго мяне прымае народ?» Яны ж сказалі ў адказ: «За Іоанна Хрысціцеля, іншыя ж за Ілію, а іншыя кажуць, што нехта са старажытных прарокаў уваскрэс». Ён жа сказаў ім: «А вы за каго прымаеце мяне?» І ў адказ Пётр сказаў: «За Хрыста Божага». Але ён, забараняючы ім, загадаў нікому не казаць пра гэта, сказаўшы, што сыну чалавечаму належыць многа адпакутаваць і быць адрынутым старэйшынамі і першасвятарамі і кніжнікамі і быць забітым і на 3-й дзень уваскрэснуць. А да ўсіх казаў: «Хто хоча ісці за мною, няхай адрачэцца ад сябе і возьме крыж свой штодня і ідзе ўслед за мною. Бо хто хоча душу сваю ўратаваць, той загубіць яе, а хто загубіць душу сваю дзеля мяне, той уратуе яе. Бо якую карысць мае чалавек, здабыўшы ўвесь свет, а сябе загубіўшы, ці сабе пашкодзіўшы? Бо хто пасаромеецца мяне і маіх слоў, таго сын чалавечы пасаромеецца, калі прыйдзе ў славе сваёй і Айца, і святых ангелаў. Кажу вам па праўдзе, ёсць сярод тых, што стаяць тут, некаторыя, якія не зазнаюць смерці, пакуль не ўбачаць царства Божага». І сталася пасля гэтых слоў дзён праз 8. Узяўшы Пятра, Іоанна і Іакова, узышоў ён на гару памаліцца. І калі маліўся, выгляд твару яго стаў іншым, і ўбранне яго стала белым і зіхатлівым. І вось 2 мужы размаўлялі з ім, гэта былі Маісей і Ілія. Явіўшыся ў славе, яны гаварылі пра адыход яго, які ён меў здзейсніць у Іерусаліме. А Пятра і тых, што былі з ім, змарыў сон. Прабудзіўшыся ж, яны ўбачылі славу яго і 2 мужоў, што стаялі з ім. І сталася, калі яны адыходзілі ад яго, сказаў Пётр да Ісуса: «Настаўнік, добра нам тут быць, і зробім 3 шатры, 1 табе і 1 Маісею і 1 Іліі». Не ведаючы, што кажа. Калі ж ён гаварыў гэта, узнікла воблака і ахінула іх, і яны спалохаліся, калі ўвайшлі ў воблака. І быў з воблака голас, які гаварыў: «Гэта сын мой узлюблены, яго слухайце». І калі быў голас гэты, апынуўся Ісус адзін. І яны маўчалі, і нікому не расказалі ў тыя дні нічога з таго, што бачылі. І сталася на 2-й дзень. Калі яны сышлі з гары, сустрэла яго мноства народу. І вось нейкі чалавек з натоўпу ўскрыкнуў, гаворачы: «Настаўнік, малю цябе,
Узглянь на сына майго, бо ён адзіны ў мяне. І вось дух хапае яго, і ён раптам ускрыквае, і курчыць яго так, што ён пену пускае, і ледзь адступае ад яго, змучыўшы яго. Я прасіў вучняў тваіх, каб выгналі яго, і яны не змаглі. І Ісус жа сказаў у адказ: «О, родзя бязверны і разбэшчаны, дакуль буду з вамі і буду цярпець вас? Прывядзі сюды сына свайго». Калі той яшчэ падыходзіў, кінуў яго дэман і скурчыў. Але Ісус забараніў духу нячыстаму і ацаліў хлопца, і аддаў яго бацьку яго, і ўсе дзівіліся велічы Божай. Калі ўсе здзіўляліся ўсяму, што рабіў Іісус, ён сказаў вучням сваім: «Укладзіце вы ў вушы свае словы гэтыя. Сын чалавечы аддадзены будзе ў рукі чалавечыя». Яны ж не разумелі слова гэтага, і было яно скрыта ад іх. Так што яны не спасціглі яго, і баяліся яны спытацца ў яго пра слова гэтае. І прыйшло ім на думку, хто быў бы з іх большы. Ісус жа, бачачы помысел сэрца іх, узяў дзіця, паставіў яго каля сябе і сказаў ім: «Хто прыме гэтае дзіця ў імя маё, той мяне прымае, а хто прыме мяне, прымае таго, хто паслаў мяне, бо хто меншы між усіх вас, той вялікі». Іаан жа сказаў у адказ: «Настаўнік, мы бачылі некага, хто імем тваім выганяў дэманаў, і забаранілі яму, бо ён не следуе за табою з намі». І сказаў яму Ісус: «Не забараняйце, бо хто не супраць вас, той за вас». І сталася, калі набліжаліся дні ўзяцця яго на неба, ён цвёрда вырашыў ісці ў Іерусалім. І паслаў вестуноў перад абліччам сваім. І яны пайшлі і ўвайшлі ў паселішча самаранскае, каб падрыхтаваць для яго. Але там не прынялі яго, таму што ён ішоў у Іерусалім. Убачыўшы гэта, вучні яго, Іакаў і Іаан, сказалі: «Господі, хочаш, мы скажам, каб агонь сышоў з неба і знішчыў іх, як і Ілья зрабіў?» Але ён, абярнуўшыся, забараніў ім, кажучы: «Не ведаеце, якога вы духа, бо сын чалавечы прыйшоў не загубіць душы чалавечыя, але ўратаваць». І пайшлі ў другое паселішча. І сталася, калі яны былі ў дарозе, сказаў нехта яму: «Я пайду за табою, куды б ты не ішоў, Господі». І сказаў яму Ісус: «Лісы маюць норы, і птушкі нябесныя гнёзды, а сын чалавечы не мае дзе галаву прытуліць». Другому ж сказаў: «Ідзі ўслед за мною». А той сказаў: «Господі, дазволь мне пайсці і перш пахаваць бацьку майго». Але Ісус сказаў яму: «Пакінь мёртвым хаваць сваіх памерлых, а ты ідзі абвяшчай царства Божае». І сказаў яшчэ адзін: «Я пайду за табою, Господі, але перш дазволь мне развітацца з тымі, хто ў доме маім». І Ісус жа яму сказаў: «Ніхто з тых, хто кладзе руку сваю на плуг і азіраецца назад, не прыдатны для царства Божага». Раздзел 10. Пасля гэтага абраў Гасподзь і іншых 70 вучняў і паслаў іх па двое перад абліччам сваім у кожны горад і месца, куды сам збіраўся ісці, і казаў ім: «Жніва многа, а работнікаў мала. Таму маліце гаспадара жніва, каб вывеў работнікаў на жніво сваё. Ідзіце. Вось я пасылаю вас, як ягнят пасярод ваўкоў.
Не бярыце з сабой ні мяшка, ні торбы, ні абутку, і нікога ў дарозе не вітайце. Калі ж у які дом увойдзеце, перш кажыце: мір дому гэтаму. І калі там будзе сын міру, то спачне на ім мір ваш, а калі не, то да вас вернецца. І ў тым доме заставайцеся. Ешце і піце, што ў іх ёсць, бо працаўнік варты ўзнагароды сваёй. Не пераходзьце з дому ў дом, і калі ў які горад прыйдзеце і прымуць вас, ешце, што вам пададуць. І ацаляйце хворых, якія ёсць там, і кажыце ім: наблізілася да вас царства Божае. А калі ў які горад прыйдзеце і не прымуць вас, то, выйшаўшы на вуліцы яго, скажыце: і пыл, што прыстаў да нас з горада вашага, мы абтрасаем вам. Аднак тое ведайце, што наблізілася да вас царства Божае. Кажу вам, што Садому ў дзень той лягчэй будзе, чым гораду таму. Гора табе, Харазіне! Гора табе, Вифсаіда! Бо калі б у Тыры і Сідоне явіліся сілы, яўленыя ў вас, яны б даўно ўжо седзячы ў валасяніцы і попеле пакаяліся. Але Тыру і Сідону лягчэй будзе на судзе, чым вам. І ты, Капернауме, што да неба ўзвысіўся, да пекла будзеш не зрынуты. Хто слухае вас, той мяне слухае. І хто адвяргае вас, той мяне адвяргае. А хто адвяргае мяне, адвяргае таго, хто паслаў мяне. Вярнуліся ж 70 з радасцю, гаворачы: Господі, і дэманы пакараюцца нам у імя Тваё. Ён жа сказаў ім: бачыў я сатану, што як маланка з неба ўпаў. Вось я даю вам уладу наступаць на змеяў і скарпіёнаў і на ўсю сілу варожую, і нішто не пашкодзіць вам. Аднак таму не радуйцеся, што духі вам пакараюцца, а радуйцеся, што імёны вашы запісаны на нябёсах. У той час узрадаваўся духам Іісус і сказаў: слаўлю Цябе, Ойча, Господі неба і зямлі, што Ты утаіў гэта ад мудрых і разумных і адкрыў гэта малым дзецям. Так, Ойча, бо гэта было добраўгодна перад Табою. І, павярнуўшыся да вучняў, сказаў: усё мне перададзена айцом маім. І хто ёсць сын, не знае ніхто, акрамя айца. І хто ёсць айцец, не знае ніхто, акрамя сына, і каму сын хоча адкрыць. І, павярнуўшыся да вучняў, асобна сказаў: блажэнныя вочы, якія бачаць тое, што вы бачыце. Бо кажу вам, што многія прарокі і цары хацелі бачыць тое, што вы бачыце і не бачылі, і чуць тое, што вы чуеце і не чулі. І вось устаў нейкі законнік і, спакушаючы яго, сказаў: настаўнік, што мне рабіць, каб унаследаваць жыццё вечнае? Ён жа сказаў яму: у законе што напісана? Як чытаеш? Той жа сказаў у адказ: узлюбі Господа Бога твайго ўсім сэрцам тваім і ўсёй душою тваёю і ўсёй сілаю тваёю і ўсім разуменнем тваім, і бліжняга твайго, як самога сябе. І Ісус сказаў яму: правільна ты адказаў, рабі гэта і будзеш жыць. Але той, хочучы апраўдаць сябе, сказаў Іісусу: а хто мой бліжні? На гэта Іісус сказаў: чалавек нейкі ішоў з Іерусаліма ў Ерыхон
і трапіў да разбойнікаў, якія раздзелі яго і паранілі, і пайшлі, пакінуўшы ледзь жывога. Выпадкова адзін святар ішоў той дарогаю, і, убачыўшы яго, прайшоў міма. Таксама і левіт, быўшы на тым месцы, падышоў і, убачыўшы, прайшоў міма. А нейкі самаранін, што быў у дарозе, натрапіў на яго і, убачыўшы яго, зжаліўся і, падышоўшы, перавязаў раны яго, узліваючы алей і віно, і, пасадзіўшы яго на сваю жывёліну, прывёз яго ў гасцініцу і паклапаціўся пра яго. А на другі дзень, ад'язджаючы, дастаў 2 дынарыі і даў гаспадару гасцініцы і сказаў яму: паклапаціся пра яго. А калі болей што патраціш, я, як вярнуся, аддам табе. Каторы з гэтых 3, здаецца, табе быў бліжні таму, хто трапіў да разбойнікаў? Ён сказаў: той, што ўчыніў міласць яму. Сказаў жа яму Ісус: ідзі, і ты рабі гэтак. І сталася, калі яны былі ў дарозе, зайшоў ён у адно паселішча. І жанчына нейкая імя Марфа прыняла яго ў дом свой. І была ў яе сестра, што звалася Марыя, якая, сеўшы каля ног Іісуса, слухала слова яго. Марфа ж клапацілася, каб як найлепш услужыць, і, падышоўшы, сказала: Господі, ці ж не абыякава табе, што сястра мая адну мяне пакінула ўслужваць? Скажы ёй, каб дапамагала мне. Іісус жа сказаў ёй у адказ: Марфа, Марфа, ты клапоцішся і турбуешся пра многае, а толькі адно патрэбна. Марыя ж выбрала добрую долю, якая не адымецца ў яе. Раздзел 11. І сталася, калі ён маліўся ў адным месцы, і як перастаў, нехта з вучняў яго сказаў яму: Господі, навучы нас маліцца, як і Іаан навучыў вучняў сваіх. Ён жа сказаў ім: калі моліцеся, гаварыце: Ойча наш, які ў нябёсах, няхай свяціцца імя Тваё, няхай прыйдзе царства Тваё, няхай будзе воля Твая як на небе, так і на зямлі. Хлеб наш надзённы давай нам кожны дзень, і даруй нам грахі нашы, бо і мы даруем кожнаму даўжніку нашаму, і не ўвядзі нас у спакусу, але збаў нас ад злога. І сказаў ім: хтосьці з вас, маючы сябра, прыйдзе да яго апоўначы і скажа яму: дружа, пазыч мне 3 хлябы, бо сябар мой прыйшоў да мяне з дарогі, і не маю чаго даць яму. А той знутры скажа ў адказ: не турбуй мяне, дзверы ўжо замкнёныя, і дзеці мае пры мне ў пасцелі, не магу я ўстаць і даць табе. Кажу вам, калі ён не ўстане і не дасць дзеля таго, што ён сябар яго, то з-за неадступнасці яго устане і дасць яму колькі трэба. І я вам кажу: прасіце, і дадзена будзе вам, шукайце, і знойдзеце, стукайцеся, і адчыняць вам, бо кожны, хто просіць, атрымлівае, і хто шукае, знаходзіць, і хто стукаецца, таму адчыняць. Хіба каторы бацька з вас, калі сын папросіць у яго хлеба, падасць яму камень? Або папросіць рыбы, хіба замест рыбіны падасць яму змею? Або калі папросіць яйка, хіба падасць яму скарпіёна? Дык вось, калі вы, будучы ліхімі, умееце дары добрыя даваць дзецям вашым,
тым болей Айцец Нябесны дасць Духа Святога тым, хто просіць у яго. І выганяў ён дэмана, які быў нямы. І сталася, калі дэман выйшаў, нямы загаварыў, і здзівіліся людзі. Некаторыя ж з іх казалі: сілаю Вельзевула, князя дэманскага, ён выганяе дэманаў. А іншыя, спакушаючы, патрабавалі ад яго знамення з неба. Ён жа, ведаючы думкі іх, сказаў ім: усякае царства самое ў сабе раздзеленае запусцее, і дом на дом падае. Калі ж і сатана сам у сабе раздзеліцца, то як устаіць царства яго? А вы кажаце, што я сілаю Вельзевула выганяю дэманаў. І калі я сілай Вельзевула выганяю дэманаў, то сыны вашы чыёй сілай выганяюць? Таму яны вам будуць суддзямі. Калі ж я перстом Божым выганяю дэманаў, значыць, прыйшло да вас царства Божае. Калі дужы, узброіўшыся, ахоўвае свой двор, то ў бяспецы маёмасць яго. Калі ж дужэйшы за яго, напаўшы, пераможа яго, то забярэ ўсю зброю яго, на якую той спадзяваўся, і здабытае ў яго раздасць. Хто не са мною, той супраць мяне, і хто не збірае са мною, той раскідае. Калі нячысты дух выйдзе з чалавека, то блукае па бязводных мясцінах, шукаючы спакою, і не знаходзячы, кажа: вярнуся ў дом мой, адкуль я выйшаў, і прыйшоўшы, застае яго падмеценым і прыбраным, тады ідзе і бярэ 7 іншых духаў, люцейшых за сябе, і увайшоўшы, яны жывуць там, і бывае апошняе для чалавека таго горшым за першае. І сталася, калі ён гаварыў гэта, адна жанчына з натоўпу, узвысіўшы голас, сказала яму: блажэннае ўлонне, якое насіла цябе, і грудзі, якія ты ссаў. А ён сказаў: тым больш блажэнныя тыя, што слухаюць Слова Божае і выконваюць яго. Калі ж стала збірацца ўсё больш народу, ён пачаў гаварыць: род гэты ліхі, ён шукае знамення, ды знамення не будзе дадзена яму, акрамя знамення Іоны прарока. Бо як Іона быў знаменнем для ніневіцянаў, так будзе і сын чалавечы для роду гэтага. Царыца поўдня устане на судзе з людзьмі роду гэтага і асудзіць іх, бо яна прыходзіла з краю зямлі паслухаць мудрасці Саламонавай, і вось тут большая за Саламона. Людзі ніневійскія ўстануць на судзе з родам гэтым і асудзяць яго, бо яны пакаяліся праз пропаведь Іонаву. І вось тут большая за Іону. Ніхто, запаліўшы свечку, не ставіць яе ў патаемным месцы, ні пад пасудзінай, а на падсвечніку, каб тыя, што ўваходзяць, бачылі святло. Свяцільнік целу ёсць вока. Калі вока тваё здаровае, то і ўсё цела тваё светлае. Калі ж нягоднае, то і цела тваё цёмнае. Дык глядзі, каб святло, якое ў табе, не было цемрай. Калі ж усё цела тваё светлае і не мае ніводнай цёмнай часткі, то будзе яно светлае ўсё так, як бы свяцільнік з зяннем асвятляў цябе. Калі ён сказаў гэта, прасіў яго адзін фарысей, каб ён паабедаў у яго. І ён, увайшоўшы, узлёг. Фарысей жа, убачыўшы, здзівіўся, што ён перш за ўсё не ўмыўся перад абедам. А Гасподзь сказаў яму:
Цяпер вы, фарысеі, звонку чашу і блюда ачышчаеце, а нутро ваша поўнае хцівасці і злобы. Неразумныя, ці ж не той, хто стварыў вонкавае, стварыў і ўнутранае? Аднак падавайце міласціну з таго, што ўнутры, тады ўсё для вас чыстае будзе. Але гора вам, фарысеям, што даяце дзесяціну з мяты і руты і ўсялякай агародніны, ды не дбаеце пра суд і любоў Божую. Гэта трэба было рабіць і таго не пакідаць. Гора вам, фарысеям, што любіце наперадзе сядзець у сінагогах і каб віталі вас на плошчах. Гора вам, кніжнікі і фарысеі, крывадушнікі, што вы як магілы непрыкметныя, і людзі ходзяць зверху і не ведаюць. У адказ нехта з законнікаў кажа яму: «Настаўнік, гаворачы гэта, ты і нас зневажаеш». А ён сказаў: «І вам, законнікам гора, што абцяжарваеце людзей цяжарамі невыноснымі, а самі ніводным пальцам сваім не дакранаецеся да цяжараў тых. Гора вам, што будуеце грабніцы прарокам, а бацькі вашы забілі іх». Значыць, вы сведчыце пра ўчынкі бацькоў вашых і згаджаецеся з імі, бо яны забілі іх, а вы будуеце ім грабніцы. Таму і мудрасць Божая сказала: «Пашлю да іх прарокаў і апосталаў, і некаторых з іх заб'юць, а некаторых будуць гнаць, каб была спагнаная з роду гэтага кроў усіх прарокаў, пралітая ад стварэння свету, ад крыві Авеля да крыві Захарыі, які загінуў паміж ахвярнікам і храмам. Так, кажу вам, яна будзе спагнаная з роду гэтага. Гора вам, законнікам, што вы ўзялі ключ пазнання, самі не ўвайшлі, і тым, хто ўваходзіў, перашкодзілі». Калі ж ён гаварыў ім гэта, кніжнікі і фарысеі пачалі жорстка нападаць на яго і дапытвацца ў яго пра многае, падсцерагаючы яго і стараючыся падлавіць на нечым з вуснаў яго, каб абвінаваціць яго. Раздзел 12. Тым часам, калі сабраліся многія тысячы людзей, так што ціснулі адзін на аднаго, ён пачаў гаварыць найперш вучням сваім: «Сцеражыцеся закваскі фарысейскай», гэта значыць крывадушнасці. Няма нічога схаванага, што не адкрыецца, і таемнага, што не стане вядомым. Таму ўсё, што казалі вы ў цемры, пры святле пачута будзе, і што вы прамовілі на вуха ў пакоі, будзе абвешчана на дахах. Кажу ж вам, сябрам маім, не бойцеся тых, што забіваюць цела, і пасля гэтага нічога больш не могуць зрабіць. Але ўкажу вам, каго баяцца. Бойцеся таго, хто, забіўшы, мае ўладу ўкінуць у гіену. Так кажу вам, яго бойцеся. Ці не 5 вераб'ёў прадаюцца за 2 асарыі, і ніводзін з іх не забыты перад Богам, а ў вас і валасы на галаве ўсе палічаны. Таму не бойцеся, вы больш вартыя, чым мноства вераб'ёў. Гавару ж вам, кожнага, хто вызнае мяне перад людзьмі, таго і сын чалавечы вызнае перад ангеламі Божымі. А хто адрачэцца ад мяне перад людзьмі, той адрынуты будзе перад ангеламі Божымі. І кожнаму, хто скажа слова на сына чалавечага, даравана будзе, а хто будзе блюзнерыць на Духа Святога, таму не будзе даравана. Калі ж прывядуць вас у сінагогі, і да начальства, і да ўлад, не турбуйцеся, як ці што адказаць,
альбо што гаварыць, бо Святы Дух навучыць вас у тую гадзіну, што трэба казаць. І сказаў яму нехта з народу: «Настаўнік, скажы брату майму, каб ён раздзяліў са мною спадчыну». Ён жа сказаў яму: «Чалавеча, хто мяне паставіў судзіць або дзяліць вас?» І сказаў ім: «Глядзіце, захоўвайце сябе ад хцівасці, бо нічыё жыццё не залежыць ад празмернай яго маёмасці». І расказаў ім прытчу, гаворачы: «У аднаго багатага чалавека добра ўрадзіла зямля. І ён разважаў, сам сабе кажучы: што мне рабіць? Не маю куды сабраць свой ураджай». І сказаў: «Вось што зраблю. Разбяру свірны мае і большыя збудую, і збяру туды ўсе плады свае і ўсё дабро сваё. І скажу душы сваёй: душа, маеш многа дабра, на многія гады складзенага, адпачывай, еш, пі, весяліся». А Бог сказаў яму: «Неразумны, у гэтую ноч душу тваю забяруць ад цябе, а тое, што ты назапасіў, каму дастанецца? Так бывае з тым, хто збірае скарбы для сябе, а не ў Бога багацее». І сказаў вучням сваім: «Дзеля таго кажу вам, не турбуйцеся для душы вашай, што будзеце есці, не для цела, у што апранецеся. Душа больш значыць за ежу, а цела за адзенне. Паглядзіце на воранаў. Яны не сеюць, не жнуць, няма ў іх ні каморы, ні жытніцы, і Бог корміць іх. Наколькі ж вы лепшыя за птушак? І хто з вас, турбуючыся, можа падоўжыць свой век хоць на 1 локаць? Дык вось, калі і найменшага не можаце, чаго пра іншае турбуецеся? Паглядзіце на лілеі, як яны растуць, не працуюць, не прадуць, але кажу вам, што і Саламон ва ўсёй славе сваёй так не апранаўся, як кожная з іх. Калі ж траву, якая сёння ў полі, а заўтра ў печ будзе ўкінутая, Бог убірае так, то тым болей вас, малаверы. І вы не шукаеце, што вам есці ці што піць, і не клапаціцеся, бо ўсяго гэтага шукаюць народы свету, Айцец жа ваш ведае, што вы маеце патрэбу ў гэтым. Шукайце толькі царства Божага, і гэта ўсё дадасца вам. Не бойся, малое стада, бо Айцец ваш меў ласку даць вам царства. Прадайце маёмасць вашую і раздайце як міласціну. Рыхтуйце сабе мяхі, якія не зношваюцца, скарб невычэрпны на нябёсах, куды злодзей не набліжаецца і дзе моль не знішчае, бо дзе скарб ваш, там і сэрца ваша будзе. Няхай будуць паясніцы вашыя падперазанымі і свяцільнікі запаленымі, а вы падобнымі да людзей, што чакаюць гаспадара свайго, калі ён вернецца з вяселля, каб, як прыйдзе і пастукае, адразу адчыніць яму. Блажэнныя рабы тыя, якіх, прыйшоўшы, гаспадар застане нядрэмнымі. Праўду кажу вам, падперажэцца ён і пасадзіць іх за стол, і, падышоўшы, будзе прыслужваць ім. І калі прыйдзе ў другую варту, і калі ў трэцюю варту прыйдзе і застане іх такімі, то блажэнныя рабы тыя. Вось што ведайце, калі б гаспадар дома ведаў, у які час прыйдзе злодзей, то не спаў бы
і не дазволіў бы падкапаць дом свой. Будьце ж і вы гатовы, бо ў час, пра які не думаеце, Сын чалавечы прыйдзе. Тады сказаў яму Пётр: Господі, нам прытчу гэтую гаворыш ці ўсім? А Гасподзь сказаў: Хто ж ёсць верны домаўпраўнік і мудры, якога паставіць гаспадар над слугамі сваімі, каб даваў ім у свой час меру хлеба? Блажэнны раб той, якога гаспадар яго, прыйшоўшы, застане, што ён робіць так. Праўду кажу вам, што над усёй маёмасцю сваёю паставіць яго. Калі ж скажа раб той у сэрцы сваім: не хутка гаспадар мой прыйдзе, і пачне біць слуг і служанак, есці і піць і напівацца, прыйдзе гаспадар раба таго ў дзень, у які ён не чакае, і ў гадзіну, якой ён не ведае, і рассячэ яго напалам, і вызначыць яму адзін лёс з нявернымі. Той раб, які ведаў волю гаспадара свайго і не падрыхтаваўся, і не зрабіў па волі яго, будзе біты многа. А той, які не ведаў, але зрабіў нешта вартае пакарання, будзе біты мала. З кожнага, каму дадзена многа, многа будзе спагнана з яго. І каму даручана многае, большага будуць патрабаваць ад яго. Агонь прыйшоў я звесці на зямлю, і як хачу я, каб ён ужо загарэўся. Хрышчэннем маю я быць ахрышчаны, і як я тамлюся, пакуль гэта не здзейсніцца. Вы думаеце, што я прыйшоў даць мір на зямлі? Не, кажу вам, а хутчэй раздзяленне. Бо ад гэтага часу 5 ў адным доме будуць раздзеленыя, 3 супраць 2 і 2 супраць 3 раздзеляцца. Бацька супраць сына і сын супраць бацькі, маці супраць дачкі і дачка супраць маці, свякроў супраць нявесткі сваёй і нявестка супраць свекрыві сваёй. Гаварыў ён і народу. Калі вы бачыце, што хмара падымаецца з захаду, адразу кажаце: будзе дождж. І бывае так. І калі дзьме паўднёвы вецер, кажаце: будзе спёка. І бывае. Крывадушнікі, аблічча зямлі і неба распазнаваць умееце, як жа часу гэтага не распазнаяце? Чаму ж вы і самі па сабе не судзіце, што правільнае? Бо калі ты ідзеш з праціўнікам сваім да начальніка, то па дарозе пастарайся пазбавіцца ад яго, каб ён не пацягнуў цябе да суддзі, а суддзя не аддаў цябе прыставу, а прыстаў не кінуў цябе ў цямніцу. Кажу табе, не выйдзеш адтуль, пакуль не аддасі і апошняга гроша. Раздзел 13. І ў гэты самы час прыйшлі некаторыя і паведамілі яму пра галілеян, кроў якіх Пілат змяшаў з ахвярамі іх. І ў адказ Іісус сказаў ім: вы думаеце, што гэтыя галілеянне былі грэшныя больш за ўсіх галілеян, калі яны так пацярпелі? Не, кажу вам. Але калі не пакаяцеся, усе гэтаксама загінеце. Або тыя 18, на якіх упала вежа сілаамская і пабіла іх, думаеце, што яны былі вінаватыя больш за ўсіх людзей, якія жывуць у Іерусаліме? Не, кажу вам, але калі не пакаяцеся, усе гэтаксама загінеце. І казаў такую прытчу. Нехта меў у вінаградніку сваім пасаджаную смакоўніцу і прыйшоў шукаць плоду на ёй і не знайшоў.
і сказаў вінаградару: «Вось ужо 3-й год я прыходжу шукаць плоду на гэтай смакоўніцы і не знаходжу. Сячы яе, нашто яна і зямлю марнуе». Але той сказаў яму ў адказ: «Гаспадар, пакінь яе і на гэты год, пакуль я абкапаю яе і абкладу гноем, і можа яна дасць плод, калі ж не, то на лета сячэш яе». І вучыў ён у адной з сінагог у суботу. І вось была там жанчына, што 18 гадоў мела духа немачы, і была яна скурчаная і не магла выпрастацца зусім. Убачыўшы яе, Ісус падазваў і сказаў ёй: «Жанчына, ты вызвалена ад немачы тваёй», і ўсклаў на яе рукі. І адразу яна выпрасталася і славіла Бога. А старэйшына сінагогі, абурыўшыся, што Ісус ацаліў у суботу, сказаў на гэта народу: «Ёсць 6 дзён, у якія належыць працаваць, у тыя і прыходзьце ацаляцца, а не ў дзень суботні». Гасподзь жа сказаў яму ў адказ: «Крывадушнік, ці ж не адвязвае кожны з вас у суботу свайго вала або асла ад ясляў і не вядзе паіць? А гэтую дачку Аўраамаву, якую вось ужо 18 гадоў, як звязаў сатана, ці не трэба было вызваліць ад путаў гэтых у дзень суботні?» І калі гаварыў ён гэта, засаромеліся усе праціўнікі яго, і ўвесь народ радаваўся усім слаўным учынкам яго. Ён жа казаў: «Да чаго падобна царства Божае, і з чым параўнаю яго? Яно падобна да зярняці гарчычнага, якое чалавек, узяўшы, пасадзіў у садзе сваім, і яно вырасла і стала вялікім дрэвам, і птушкі нябесныя сяліліся ў голлі яго». Яшчэ сказаў: «З чым параўнаю царства Божае? Яно падобна да закваскі, якую жанчына, ўзяўшы, паклала ў 3 меры мукі, пакуль не ўкісла ўсё». І праходзіў ён па гарадах і вёсках, навучаючы і трымаючы шлях у Іерусалім. І сказаў яму нехта: «Господі, ці мала ёсць тых, якія спасаюцца?» Ён жа сказаў ім: «Намагайцеся ўвайсці праз вузкія вароты, бо многія, кажу вам, будуць імкнуцца ўвайсці і не змогуць. Калі ўстане гаспадар дома і зачыніць дзверы, то вы, стоячы знадворку, пачнеце стукаць у дзверы і казаць: Господі, Господі, адчыні нам. І ў адказ ён скажа вам: не ведаю вас, адкуль вы. Тады пачнеце казаць: мы елі перад табою і пілі, і на вуліцах нашых вучыў ты. А ён скажа: кажу вам, не ведаю вас, адкуль вы. Адыдзіце ад мяне ўсе, хто чыніць няпраўду. Там будзе плач і скрыгат зубоў, калі ўбачыце Аўраама і Ісаака і Іакава і ўсіх прарокаў у царстве Божым, а сябе выгнанымі вон. І прыйдуць з усходу і захаду, і з поўначы і поўдня, і ўзлягуць у царстве Божым. І вось ёсць апошнія, якія будуць першымі, і ёсць першыя, якія будуць апошнімі. У той дзень падышлі некаторыя з фарысеяў і казалі яму: выйдзі і ідзі адсюль, бо Ірад хоча цябе забіць. І сказаў ім: ідзіце, скажыце гэтаму лісу: вось, я выганяю дэманаў і ацаленні твару сёння і заўтра, а на 3-й дзень скончу.
Аднак належыць мне сёння і заўтра і ў наступны дзень хадзіць, бо не можа стацца, каб прарок загінуў па-за Іерусалімам. Іерусаліме, Іерусаліме, які забіваеш прарокаў і каменнем пабіваеш пасланых да цябе. Колькі разоў хацеў я сабраць дзяцей тваіх, як птушка птушанят сваіх падкрылы, і вы не захацелі. Вось пакідаецца вам дом ваш пусты. І кажу вам, не ўбачыце мяне, пакуль не прыйдзе час, калі скажаце: благаславёны, хто прыходзіць у імя Гасподняе. Раздзел 14. І сталася, калі ён у суботу ўвайшоў у дом аднаго з начальнікаў фарысейскіх паесці хлеба, і яны сачылі за ім. І вось нейкі чалавек, хворы на вадзянку, быў перад ім. І, азваўшыся, Іісус прамовіў да законнікаў і фарысеяў, кажучы: ці дазваляецца ў суботу ацаляць? Яны ж прамаўчалі. І, дакрануўшыся, ён ацаліў яго і адпусціў. А звярнуўшыся да іх, сказаў: калі ў каго з вас асёл або вол упадзе ў калодзеж, ці не адразу той выцягне яго ў дзень суботні? І яны не змаглі адказаць яму на гэта. Казаў жа запрошаным прытчу, убачыўшы, як яны выбіраюць сабе першыя месцы, гаворачы да іх: калі ты будзеш пакліканы кім-небудзь на вяселле, не ўзлягай на першае месца, каб не аказаўся хто пачэснейшы за цябе, запрошаны ім. І той, хто паклікаў цябе і яго, каб не падышоў ды не сказаў табе: дай яму месца, і тады з сорамам пачнеш займаць апошняе месца. Але калі будзеш пакліканы, прыйшоўшы, узлягай на апошняе месца, каб той, хто паклікаў цябе, падышоўшы, сказаў табе: дружа, перайдзі вышэй. Тады будзе табе гонар перад тымі, хто узляжыць з табою. Бо кожны, хто ўзвышае сябе, будзе прыніжаны, а хто прыніжае сябе, будзе ўзвышаны. Казаў жа і таму, хто яго запрасіў: калі ты будзеш даваць абед ці вячэру, не кліч сяброў тваіх, ні братоў тваіх, ні сваякоў, ні суседзяў, багатых дзеля таго, каб і яны цябе таксама паклікалі, і была табе адплата. Але калі робіш гасціну, кліч убогіх, калек, кульгавых, сляпых, і блажэнны будзеш, бо яны не маюць чым адплаціць табе. Адплачана ж табе будзе пры ўваскрасенні праведных. Пачуўшы гэта, нехта з тых, што ўзляжалі з ім, сказаў яму: блажэнны, хто будзе есці абед у Царстве Божым. Ён жа сказаў яму: адзін чалавек рабіў вялікую вячэру і паклікаў многіх, і паслаў раба свайго ў час вячэры сказаць пакліканым: прыходзьце, бо ўжо гатова ўсё. І пачалі ўсе як адзін прасіць прабачэння. Першы сказаў яму: я купіў поле, і мне трэба пайсці паглядзець яго. Прашу цябе, прабач мне. І другі сказаў: я купіў 5 пар валоў і іду выпрабоўваць іх. Прашу цябе, прабач мне. І іншы сказаў: я ажаніўся і таму не магу прыйсці. І прыйшоўшы, раб той паведаміў гаспадару свайму гэта. Тады, разгневаўшыся, гаспадар дома сказаў рабу свайму: выйдзі хутчэй на вуліцы і завулкі горада і прывядзі сюды і убогіх, і калек, і сляпых, і кульгавых. І сказаў раб: гаспадар, зроблена, як ты загадаў, і яшчэ месца ёсць. І сказаў гаспадар рабу:
выйдзі да дарог і загарадзяў і ўгавары прыйсці, каб напоўніўся дом мой. Бо кажу вам, ніхто з тых людзей пакліканых не пакаштуе маёй вячэры, бо многа пакліканых, але мала выбраных. І ішло з ім мноства людзей. І ён, абярнуўшыся, сказаў ім: «Калі хто прыходзіць да мяне і не зненавідзіць бацьку свайго і маці, і жонку, і дзяцей, і братоў, і сясцёр, а яшчэ і жыццё сваё, той не можа быць маім вучнем. І хто не нясе крыжа свайго і ідзе за мною, не можа быць маім вучнем. Бо хто з вас, жадаючы пабудаваць вежу, перш не сядзе і не палічыць выдаткі, ці мае ён патрэбнае для завяршэння, каб калі пакладзе падмурак і не здолее дакончыць, усе, хто пабачыць, не пачалі смяяцца з яго, кажучы, гэты чалавек пачаў будаваць і не здолеў дакончыць. Або які цар, ідучы, каб з другім царом уступіць у вайну, не сядзе перш параіцца, ці зможа ён з 10 000 сустрэць таго, хто ідзе на яго з 12 000. Бо калі не, то пакуль той яшчэ далёка, ён пашле пасольства да яго прасіць міру. Гэтак і кожны з вас. Хто не адрачэцца ад усяго, што мае, не можа быць маім вучнем. Добрая рэч соль, але калі соль страціць сілу, чым паправіць яе? Ні ў зямлю, ні ў гной яна непрыдатная, вон выкідаюць яе. Хто мае вушы, каб чуць, няхай чуе. Раздзел 15. Набліжаліся да яго усе мытнікі і грэшнікі, каб слухаць яго. І наракалі фарысеі і кніжнікі, кажучы: «Ён прымае грэшнікаў і есць з імі». А ён сказаў ім такую прытчу, гаворачы: «Хто з вас, маючы 100 авечак і згубіўшы адну з іх, не пакідае 99 ў пустыні і не ідзе па тую, што згубілася, пакуль не знойдзе яе. І знайшоўшы, ускладае на плечы свае, радуючыся. І прыйшоўшы дадому, склікае сяброў і суседзяў, кажучы ім: «Парадуйцеся са мною, бо я знайшоў сваю згубленую авечку. Кажу вам, што гэтак большая радасць будзе на небе з аднаго грэшніка, які каецца, чым за 99 праведнікаў, якія не маюць патрэбы ў пакаянні. Альбо якая жанчына, маючы 10 драхмаў, калі згубіць 1 драхму, не запальвае свяцільнік і не мяце хату, і не шукае старанна, пакуль не знойдзе. І знайшоўшы, склікае сябровак і суседак, кажучы: «Парадуйцеся са мною, бо я знайшла згубленую драхму». Так, кажу вам, бывае радасць у ангелаў Божых і з аднаго грэшніка, які каецца. І ён сказаў: «У аднаго чалавека было 2 сыны. І сказаў малодшы з іх бацьку: «Бацька, дай мне належную частку маёмасці». І той падзяліў ім маёмасць. І праз некалькі дзён, сабраўшы ўсё, малодшы сын адышоў у далёкую краіну і там растраціў маёмасць сваю, жывучы распусна. Калі ж ён патраціў усё, настаў голад вялікі ў той краіне, і ён пачаў цярпець нястачу. І пайшоўшы, прыстаў да аднаго з жыхароў той краіны, а той паслаў яго на свае палі пасвіць свіней. І ён жадаў напоўніць жывот свой ражкамі, якія елі свінні, але ніхто не даваў яму. І прыйшоўшы да розуму, сказаў: «Колькі наймітаў у бацькі майго,
маюць хлеба ўдосталь, а я з голаду гіну. Устану, пайду да бацькі майго і скажу яму: бацька, я саграшыў супраць неба і перад табою, і ўжо не варты называцца сынам тваім. Прымі мяне як аднаго з наймітаў тваіх. І устаўшы, пайшоў да бацькі свайго. А калі ён яшчэ быў далёка, убачыў яго бацька ягоны і зжаліўся, і, пабегшы, кінуўся на шыю яму і пацалаваў яго. Сын жа сказаў яму: бацька, я саграшыў супраць неба і перад табою, і ўжо не варты называцца сынам тваім. А бацька сказаў рабам сваім: прынясіце найлепшае адзенне і апраніце яго, і дайце персцень на руку яго і абутак на ногі, і прывядзіце ўкормленае цяля, і зарэжце, будзем есці і весяліцца, бо сын мой гэты быў мёртвы і ажыў, прападаў і знайшоўся. І пачалі весяліцца. А яго старэйшы сын быў на полі, і калі, вяртаючыся, наблізіўся дадому, пачуў музыку і танцы. І, паклікаўшы аднаго са слуг, пытаўся: што гэта такое? Той жа сказаў яму: брат твой прыйшоў, і твой бацька зарэзаў укормленае цяля, бо здаровым яго спаткаў. І ён разгневаўся і не хацеў увайсці. Бацька ж яго выйшаў і прасіў яго. А ён сказаў бацьку ў адказ: вось, я столькі гадоў служу табе і ніколі загаду твайго не пераступіў, а ты мне ніколі не даў казляняці, каб я з сябрамі сваімі павесяліўся. А калі прыйшоў гэты сын твой, што праеў тваю маёмасць з блудніцамі, ты закалоў яму кормленае цяля. Ён жа сказаў яму: дзіця, ты заўсёды са мною, і ўсё маё гэта тваё. А ўзвесяліцца і ўзрадавацца трэба было, што гэты брат твой мёртвы быў і ажыў, прападаў і знайшоўся. Раздзел 16. Казаў жа ён і вучням сваім: адзін чалавек быў багаты і меў домаўпраўніка, які быў абвінавачаны перад ім, што растрачвае маёмасць яго. І, паклікаўшы яго, сказаў яму: што гэта я чую пра цябе? Дай адказ пра тваё ўпраўленне домам, бо ты не можаш больш упраўляць. Сказаў жа домаўпраўнік сам сабе: што мне рабіць? Бо гаспадар мой адбірае ў мяне ўпраўленне домам. Капаць не здужаю, жабраваць саромеюся. Ведаю, што зрабіць, каб мяне, калі адстаўлены буду ад упраўлення, прынялі ў свае дамы. І, паклікаўшы асобна кожнага з даўжнікоў гаспадара свайго, казаў першаму: колькі ты вінен гаспадару майму? Той жа сказаў: 100 мер алею. І сказаў яму: возьми сваю распіску і сядь хутчэй напішы 50. Потым сказаў другому: а ты колькі вінен? Той адказаў: 100 мер пшаніцы. І сказаў яму: возьми сваю распіску і напішы 80. І пахваліў гаспадар неправеднага домаўпраўніка, што ён разумна зрабіў, бо сыны веку гэтага разумнейшыя за сыноў святла у родзе сваім. І я вам кажу, здабывайце сабе сяброў багаццем неправедным, каб яны, калі збяднееце, прынялі вас у вечныя сялібы. Верны ў найменшым і ў многім верны, а няправедны ў найменшым і ў многім няправедны. Таму, калі
у неправедным багацці вы не былі верныя, хто вам даверыць сапраўднае? І калі ў чужым вы не былі верныя, хто вам дасць ваша? Ніякі раб не можа служыць двум гаспадарам, бо ці аднаго будзе ненавідзець, а другога любіць, ці аднаго будзе трымацца, а другім пагарджаць. Не можаце Богу служыць і мамоне. Чулі ўсё гэта і фарысеі, якія былі срэбралюбівымі і насміхаліся з яго. І ён сказаў ім: вы паказваеце сябе праведнымі перад людзьмі, але Бог ведае сэрцы вашы. Бо што ў людзей высокае, тое мярзотна перад Богам. Закон і прарокі да Іаана, з таго часу Царства Божае дабравесціцца, і кожны з намаганнямі уваходзіць у яго. Ды лягчэй небу і зямлі прайсці, чым адной рысцы ў законе прапасці. Кожны, хто разводзіцца з жонкаю сваёю і бярэ іншую, той пралюбадзейнічае, і хто бярэ разведзеную з мужам, той пралюбадзейнічае. Адзін чалавек быў багаты і апранаўся ў парфіру і вісон, і кожны дзень раскошна банкетаваў. І быў адзін убогі, імем Лазар, які ляжаў перад варотамі яго, пакрыты язвамі, і хацеў насыціцца крошкамі, што падалі са стала багача. А яшчэ і сабакі, прыходзячы, лізалі язвы яго. І сталася, што памёр убогі, і аднесены быў ангеламі на лона Аўраамава. Памёр і багаты, і пахавалі яго. І ў пекле, будучы ў муках, узняў вочы свае і ўбачыў здалёк Аўраама і Лазара на лоне яго, і, усклікнуўшы, сказаў: «Ойча Аўрааме, змілуйся нада мною, і пашлі Лазара, каб ён абмакнуў канец пальца свайго ў ваду і астудзіў язык мой, бо я пакутую ў полымі гэтым». Аўраам жа сказаў: «Дзіця, успомні, што ты атрымаў добрае сваё ў жыцці сваім, а Лазар гэтак жа ліхое. Цяпер жа ён тут суцяшаецца, а ты пакутуеш. І звыш усяго гэтага паміж намі і вамі прорва вялікая ўстаноўлена, каб тыя, што хочуць перайсці адсюль да вас, не маглі, і каб адтуль да нас не пераходзілі». Тады сказаў ён: «Прашу цябе, ойча, пашлі яго ў дом бацькі майго, бо ў мяне 5 братоў, няхай ён засведчыць ім, каб і яны не прыйшлі ў гэтае месца мучэння». Кажа яму Аўраам: «Яны маюць Майсея і прарокаў, няхай слухаюць іх». А той сказаў: «Не, ойча Аўрааме, а калі хто з мёртвых прыйдзе да іх, пакаюцца». Ён жа сказаў яму: «Калі Майсея і прарокаў не слухаюць, то калі б хто з мёртвых уваскрэс, не павераць». Раздзел 17. Сказаў жа ён вучням сваім: «Немагчыма, каб не прыйшлі спакусы, але гора таму, праз каго яны праходзяць. Лепш было яму, каб жорны млынавы павесілі на шыю яму ды ўкінулі ў мора, чым каб ён спакусіў аднаго з малых гэтых. Будзьце уважлівымі да сябе. Калі саграшыць супраць цябе брат твой, выгавары яму, і калі пакаецца, даруй яму. І калі 7 разоў на дзень саграшыць супраць цябе, і 7 разоў на дзень звернецца, кажучы: каюся, даруй яму». І сказалі апосталы Господу: «Прымнож нам веру». Господь жа сказаў: «Калі б вы мелі веру з гарчычнае зерне і сказалі шаўкоўніцы гэтай:
вырвіся з коранем і перасадзіся ў мора, і яна паслухалася б вас. Хто з вас, маючы раба, які аре ці пасе, пасля вяртання яго з поля скажа яму: адразу ж ідзі за стол? А хіба не скажа яму: прыгатуй мне павячэраць і, падперазаўшыся, служы мне, пакуль буду есці і піць, а потым еш і пі сам? Ці падзякуй ён рабу гэтаму, што зрабіў загаданае? Не думаю. Так і вы. Калі зробіце ўсё загаданае вам, кажыце: мы нічога не вартыя рабы, бо зрабілі тое, што павінны зрабіць. І сталася, ідучы ў Іерусалім, ён праходзіў паміж Самарыяй і Галілеяй. І калі ўваходзіў ён у нейкае паселішча, сустрэлі яго 10 чалавек пракажоных, якія спыніліся воддаль. І яны голасна казалі: Іісусе, настаўнік, памілуй нас. І, убачыўшы, ён сказаў ім: ідзіце, пакажыцеся святарам. І сталася, калі яны ішлі, ачысціліся. Адзін жа з іх, убачыўшы, што ацаліўся, вярнуўся, голасна славячы Бога, і ўпаў ніц да ног яго, дзякуючы яму, і гэта быў самаранін. І ў адказ Іісус сказаў: ці не 10 ачысцілася, а дзе ж 9? Хіба не знайшлося з іх нікога, хто б вярнуўся аддаць хвалу Богу, акрамя гэтага іншародца? І сказаў яму: устань і ідзі, вера твая ўратавала цябе. А як спыталіся фарысеі, калі прыйдзе царства Божае, ён, адказваючы ім, сказаў: не прыйдзе царства Божае прыкметна, і не скажуць: вось яно тут, ці вось там, бо вось царства Божае ўнутры вас. Сказаў жа вучням сваім: прыйдуць дні, калі пажадаеце ўбачыць хоць бы адзін з дзён Сына Чалавечага, і не ўбачыце, і скажуць вам: вось тут ці вось там, не выходзьце і не ганяйцеся. Бо як маланка, бліскаючы ад аднаго краю нябёс да другога свеціць, так будзе Сын Чалавечы ў дзень свой. Але перш належыць яму многа адпакутаваць і быць адрынутым родам гэтым. І як было ў дні Ноя, так будзе і ў дні Сына Чалавечага. Елі, пілі, жаніліся, выходзілі замуж да таго дня, як увайшоў Ной у каўчэг, і прыйшоў патоп і вынішчыў усіх. Таксама, як было і ў дні Лота: елі, пілі, куплялі, прадавалі, садзілі, будавалі, а ў той дзень, калі выйшаў Лот з Садома, праліліся дажджом з неба агонь і сера і вынішчылі ўсіх. Так будзе і ў той дзень, калі Сын Чалавечы явіцца. У той дзень, хто будзе на даху, а рэчы яго ў доме, няхай не сыходзіць узяць іх. І хто будзе на полі, таксама няхай не вяртаецца назад. Памятайце пра жонку Лотаву. Хто будзе старацца ўратаваць душу сваю, той загубіць яе. А хто загубіць яе, той ажывіць яе. Кажу вам, у тою ноч будуць двое на адной пасцелі. Адзін будзе ўзяты, а другі пакінуты. Будуць дзве разам малоць, адна будзе ўзята, а другая пакінута. Двое будуць на полі, адзін будзе ўзяты, а другі пакінуты. І ў адказ сказалі яму: дзе, Господі? Ён жа сказаў ім: дзе цела,
там зберуцца і арлы. Раздзел 18. Сказаў жа ён ім прытчу пра тое, што трэба заўсёды маліцца і не падаць духам, кажучы: у адным горадзе быў нейкі суддзя, які Бога не баяўся і людзей не саромеўся. І была ў тым горадзе адна ўдава. І яна прыходзіла да яго і казала: «Абарані мяне ад праціўніка майго». А ён доўга не хацеў. Потым жа сказаў сам сабе: «Хоць я і Бога не баюся, і людзей не саромеюся, але паколькі робіць мне клопат гэтая ўдава, абараню яе, каб яна не прыходзіла бясконца і не дакучала мне». І сказаў Гасподзь: «Чуеце, што гаворыць суддзя няправедны? А хіба Бог не стане на абарону абраннікаў сваіх, якія клічуць яго дзень і ноч, і будзе марудзіць у дачыненні да іх? Кажу вам, што ён хутка стане на абарону іх. Аднак сын чалавечы прыйшоўшы, ці знойдзе веру на зямлі?» Сказаў жа і да некаторых, што былі ўпэўнены ў сабе, быццам яны праведнікі, а іншых прыніжалі такую прытчу. Два чалавекі увайшлі ў храм памаліцца. Адзін фарысей, а другі мытнік. Фарысей, стаўшы, маліўся сам у сабе так: «Божа, дзякуй табе, што я не такі, як іншыя людзі, рабаўнікі, няправедныя, распуснікі, або як гэты мытнік. Пашчу 2 разы на тыдзень, даю 10 з усяго, што набываю». Мытнік жа, стоячы водаль, не смеў і вачэй узняць да неба, а біў сябе ў грудзі, кажучы: «Божа, будзь міласцівы да мяне грэшнага». Кажу вам, што гэты пайшоў у дом свой больш апраўданы, чым той, бо кожны, хто ўзвышае сябе, будзе прыніжаны, а хто прыніжае сябе, будзе ўзвышаны. Прыносілі да яго і малых дзяцей, каб ён дакрануўся да іх. Убачыўшы гэта, вучні забаранялі ім. І Ісус жа, паклікаўшы іх, сказаў: «Пусціце дзяцей прыходзіць да мяне і не перашкаджайце ім, бо такім належыць Царства Божае. Праўду кажу вам, хто не прыме Царства Божага як дзіця, той не ўвойдзе ў яго». І спытаўся ў яго нейкі начальнік, кажучы: «Настаўнік добры, што мне рабіць, каб унаследаваць жыццё вечнае?» Сказаў жа яму Іісус: «Чаму ты называеш мяне добрым? Ніхто не добры, толькі адзін Бог. Ведаеш запаведзі: не прелюбадзейнічай, не забівай, не крадзь, не сведчы лжыва, шануй бацьку твайго і маці тваю». Ён жа сказаў: «Усё гэта захаваў я з юнацтва майго». Пачуўшы гэта, Іісус сказаў яму: «Яшчэ аднаго табе не хапае. Усё, што маеш, прадай і раздай убогім, і будзеш мець скарб на небе, і прыходзь і ідзі за мною». Ён жа, пачуўшы гэта, моцна засмуціўся, таму што быў вельмі багаты. Убачыўшы, што той моцна засмуціўся, Іісус сказаў: «Як цяжка тым, хто мае багацце увайсці ў Царства Божае, бо лягчэй вярблюду прайсці праз ігольнае вушка, чым багатаму увайсці ў Царства Божае». І сказалі тыя, што чулі: «Хто ж тады можа спасціся?» Ён жа сказаў: «Немагчымае людзям, магчыма Богу». І сказаў Пётр:
Вось мы ўсё пакінулі і пайшлі ўслед за табою. Ён жа сказаў ім: «Праўду кажу вам, няма нікога, хто пакінуў дом, ці бацькоў, ці братоў, ці сясцёр, ці жонку, ці дзяцей дзеля царства Божага і не атрымае ў шмат разоў больш у час гэты, а ў веку будучым жыцця вечнага». І, ўзяўшы 12 вучняў, сказаў ім: «Вось, мы ўзыходзім у Іерусалім, і збудзецца ўсё, напісанае прарокамі пра Сына Чалавечага. Бо ён выдадзены будзе язычнікам і абсмяяны, і зняважаны і апляваны, і пасля бичавання заб'юць яго, і на 3-й дзень уваскрэсне». Але яны нічога з гэтага не зразумелі, і было слова гэтае скрыта ад іх, і яны не ўсведамлялі сказанага. І сталася, калі ён набліжаўся да Іерихона, нейкі сляпы сядзеў пры дарозе, жабруючы, і, пачуўшы, што міма праходзіць натоўп, пытаўся: «Што гэта такое?» Паведамілі яму, што Іісус Назаранін праходзіць. І закрычаў ён, кажучы: «Іісусе, сыне Давідаў, памілуй мяне». І тыя, што ішлі спераду, патрабавалі ад яго, каб замоўк. Але ён яшчэ мацней крычаў: «Сыне Давідаў, памілуй мяне». Спыніўшыся, Іісус загадаў прывесці яго да сябе. Калі ж той наблізіўся да яго, спытаў яго, кажучы: «Што хочаш, каб я зрабіў табе?» Ён жа сказаў: «Господі, каб я стаў бачыць». Іісус сказаў яму: «Стань ведушчым, вера твая ўратавала цябе». І ён адразу стаў бачыць і пайшоў услед за ім, славячы Бога. І ўсе людзі, пабачыўшы гэта, узнеслі хвалу Богу. Раздзел 19. І ўвайшоўшы, ён праходзіў праз Іерихон. І вось чалавек, званы імем Закхей, які быў начальнік мытнікаў і быў багаты, імкнуўся ўбачыць Іісуса, хто ён, але не мог з-за натоўпу, таму што быў малы ростам, і, забегшы наперад, узлез на смакоўніцу, каб убачыць яго, бо ён павінен быў там праходзіць. І калі прыйшоў Іісус на гэтае месца, то, паглядзеўшы, убачыў яго і сказаў яму: «Закхей, хутчэй злазь, бо сёння ў доме тваім належыць мне быць». І той паспешна злез і прыняў яго з радасцю. І ўсе, убачыўшы гэта, наракалі, кажучы: «Да грэшнага чалавека зайшоў ён». Закхей жа, устаўшы, сказаў Господу: «Вось палову маёмасці маёй, Господі, я дам убогім. І калі каго ў чым ашукаў, аддам у 4 разы больш». Сказаў яму Ісус: «Сёння настала спасенне дому гэтаму, таму што і ён сын Авраамаў, бо сын чалавечы прыйшоў, каб знайсці і спасці тое, што загінула». Калі ж яны слухалі гэта, ён дадаў яшчэ прытчу, таму што быў блізка ад Іерусаліма, і яны думалі, што зараз жа царства Божае мае явіцца. Дык сказаў ён: «Нейкі чалавек знатнага роду пайшоў у далёкую краіну, каб атрымаць сабе царства і вярнуцца. І, паклікаўшы 10 рабоў сваіх, ён даў ім 10 мін і сказаў ім: «Укладзіце ў справу, пакуль я вярнуся».
Але яго грамадзяне ненавідзелі яго і паслалі ўслед за ім пасольства, кажучы: «Не хочам, каб ён царстваў над намі». І сталася. Калі ён вярнуўся, атрымаўшы царства, то сказаў паклікаць тых рабоў, якім даў срэбра, каб даведацца, хто што набыў. І прыйшоў першы, кажучы: «Гаспадар, міна твая прынесла 10 мін». І ён сказаў яму: «Добра, раб добры. За тое, што ў найменшым ты быў верны, будь уладаром над 10 гарадамі». І прыйшоў другі, кажучы: «Гаспадар, міна твая прынесла 5 мін». Сказаў і гэтаму: «І ты будь над 5 гарадамі». І яшчэ адзін прыйшоў, кажучы: «Гаспадар, вось міна твая, якую я трымаў, схаваную ў хустцы, таму што я баяўся цябе, бо ты чалавек жорсткі, бярэш, чаго не клаў, і жнеш, чаго не сеяў». А той кажа яму: «Вуснамі тваімі буду судзіць цябе, ліхі раб. Ты ведаў, што я чалавек жорсткі, які бярэ, чаго не клаў, і жне, чаго не сеяў. Чаму ж ты не аддаў маё срэбра ў абарот, каб я, прыйшоўшы, атрымаў яго з прыбыткам?» І сказаў прысутным: «Вазьміце ў яго міну і аддайце таму, хто мае 10 мін». І сказалі яму: «Гаспадар, ён жа мае 10 мін. Кажу вам, што кожнаму, хто мае, будзе дадзена, а ў таго, хто не мае, адымецца і тое, што мае ён. А тых ворагаў жа маіх, якія не хацелі, каб я стаў царом над імі, прывядзіце сюды і пазабівайце перада мною». І сказаўшы гэта, ён пайшоў далей, узыходзячы у Іерусалім. І сталася, калі ён наблізіўся да Віфагіі і Віфаніі, да гары, што завецца Елеонскай, паслаў 2 вучняў сваіх, сказаўшы: «Ідзіце ў селішча, што насупраць. Увайшоўшы ў яго, знойдзеце прывязанае асляня, на якое ніколі ніхто з людзей не сядаў. Адвяжыце яго і прывядзіце. І калі хто спытае ў вас, навошта адвязваеце, скажыце яму так: яно патрэбна Господу. Пасланыя пайшлі і знайшлі, як ён сказаў ім. Калі ж яны адвязалі асляня, гаспадары яго сказалі ім: «Нашто вы адвязваеце асляня?» Яны сказалі: «Яно патрэбна Господу». І прывялі яго да Іісуса, і, накінуўшы вопратку сваю на асляня, пасадзілі на яго Іісуса. І калі ён ехаў, людзі пасцілалі вопратку сваю на дарогу. А калі ён набліжаўся ўжо да спуску з гары Елеонскай, усё мноства вучняў, радуючыся, пачало моцным голасам хваліць Бога за ўсе цуды, якія бачылі яны, кажучы: «Благаславёны цар, які прыходзіць у імя Гасподняе. Мір на нябёсах і слава ў вышніх». І некаторыя фарысеі з натоўпу сказалі яму: «Настаўнік, забарані вучням сваім». А ён прамовіў ім у адказ: «Кажу вам, што калі яны змоўкнуць, то камяні закрычаць». І калі ён наблізіўся, то, убачыўшы горад, заплакаў па ім, кажучы: «Калі б і ты хоць у гэты дзень твой зразумеў, што трэба для міру твайго. Але цяпер гэта скрыта ад вачэй тваіх, бо прыйдуць да цябе дні і ўзвядуць ворагі твае вакол цябе вал і акружаць цябе, і сціснуць цябе адусюль, і знішчаць цябе і дзяцей тваіх у табе.
і не пакінуць каменя на камені ў табе за тое, што не разумеў ты часу наведання цябе. І ўвайшоўшы ў храм, ён пачаў выганяць тых, што прадавалі ў ім і куплялі, кажучы ім: напісана: «Дом мой – гэта дом малітвы, а вы зрабілі з яго логава разбойнікаў». І ён кожны дзень вучыў у храме, а першасвятары і кніжнікі шукалі, як загубіць яго, таксама і першыя людзі ў народзе, і не знаходзілі, што зрабіць з ім, бо ўвесь народ, слухаючы, абступаў яго. Раздзел 20. І сталася у адзін з тых дзён, калі ён вучыў народ у храме і дабравесціў, прыйшлі першасвятары і кніжнікі са старэйшынамі і сказалі яму, гаворачы: «Скажы нам, якою ўладаю ты гэта робіш, альбо хто даў табе ўладу гэтую?» І, адказваючы, ён сказаў ім: «Спытаю вас і я адну рэч, і скажыце мне, хрышчэнне Іанава з неба было ці ад людзей?» Яны ж разважалі паміж сабой, гаворачы: «Калі скажам з неба, то скажа, чаму ж вы не паверылі яму? А калі ж скажам ад людзей, то ўвесь народ каменнем паб'е нас, бо ён перакананы, што Іаан – гэта прарок». І адказалі, што не ведаюць адкуль. Ісус жа сказаў ім: «І я не скажу вам, якою ўладаю гэта раблю». І пачаў ён казаць народу прытчу гэтую. Адзін чалавек пасадзіў вінаград і аддаў яго вінаградарам. І адлучыўся на доўгі час. І ў пэўную пару паслаў да вінаградараў раба, каб далі яму пладоў з вінаградніка. Але вінаградары, набіўшы яго, адаслалі ні з чым. І паслаў яшчэ другога раба, але яны і таго, набіўшы і зняважыўшы, адаслалі ні з чым. І паслаў яшчэ трэцяга, але яны і таго, параніўшы, прагналі. Тады сказаў гаспадар вінаградніка: «Што мне рабіць? Пашлю сына майго, узлюбленага. Можа, яго, убачыўшы, яны пасаромеюцца». Але убачыўшы яго, вінаградары разважалі між сабою, кажучы: «Калі спадкаемец, хадзем заб'ем яго, і спадчына будзе наша». І, вывеўшы яго вон з вінаградніка, забілі. Што ж зробіць з імі гаспадар вінаградніка? Прыйдзе і знішчыць вінаградараў гэтых, і аддасць вінаграднік іншым. Тыя, што слухалі, сказалі: «Няхай не будзе так». Ён жа, паглядзеўшы на іх, сказаў: «Што значыць гэтае напісанае? Камень, які адкінулі будаўнікі, той самы стаў галавою вугла. Усякі, хто ўпадзе на гэты камень, разаб'ецца, а на каго ён упадзе, таго раздушыць». І намерыліся першасвятары і кніжнікі накласці на яго рукі у тую ж гадзіну. Але пабаяліся народу, бо зразумелі, што пра іх сказаў ён гэтую прытчу. І, пасачыўшы за ім, падаслалі выведнікаў, якія, прыняўшы выгляд праведных, злавілі б яго на слове, каб выдаць яго начальству і ўладзе правіцеля. І яны спыталі ў яго, кажучы: «Настаўнік, мы ведаем, што ты правільна гаворыш і вучыш, і не глядзіш на абліччы, але па праўдзе шляху Божаму вучыш. Дазволена нам даваць падатак кесару ці не?»
Ён жа, зразумеўшы каварства іх, сказаў ім: «Што вы мяне спакушаеце? Пакажыце мне дынары. Чыю выяву і надпіс ён мае?» Яны сказалі ў адказ: «Кесара». Ён сказаў ім: «Вось і аддавайце кесарава кесару, а Божае Богу». І не змаглі яны злавіць яго на слове перад народам, і, здзівіўшыся адказу яго, замоўклі. Тады падышлі да яго некаторыя з садукеяў, якія кажуць, што няма ўваскрасення, і спыталі яго, кажучы: «Настаўнік, Майсей напісаў нам: калі ў каго памрэ брат, што меў жонку, і памрэ бяздзетным, то няхай брат яго возьме жонку і адродзіць семя брату свайму. Было 7 братоў, і першы, узяўшы жонку, памёр бяздзетны, і ўзяў другі тую жонку, і ён памёр бяздзетны, і трэці ўзяў яе, і так усе 7, і не пакінулі дзяцей і памерлі. Пасля ж усіх памерла і жонка. Дык вось, ва ўваскрасенні катораму з іх будзе яна жонкаю, бо 7 мелі яе жонкаю». І сказаў ім Ісус у адказ: «Сыны веку гэтага женяцца і выходзяць замуж, а спадобленыя дасягнуць таго веку і ў васкрасення з мёртвых не женяцца і замуж не выходзяць, і памерці ўжо не могуць, бо яны роўныя ангелам, і сыны Божыя яны, будучы сынамі ў васкрасення. А што мёртвыя ўваскрэснуць, і Майсей паказаў у аповедзі пра купіну, называючы Господа Богам Аўраама і Богам Ісаака і Богам Іакава. Ён жа Бог не мёртвых, а жывых, бо ў яго ўсе жывыя». У адказ некаторыя з кніжнікаў сказалі: «Настаўнік, ты добра сказаў». І ўжо больш не асмельваліся пытацца ў яго ні пра што. Ён жа сказаў ім: «Як гэта гавораць, што Христос сын Давідаў? А сам Давід гаворыць у кнізе псалмоў: сказаў Господь Господу майму: сядзі праваруч мяне, пакуль пакладу ворагаў тваіх у падножжа ног тваіх». Дык вось, Давід Господам яго называе, і як жа ён сын яму? І калі слухаў увесь народ, ён сказаў вучням сваім: «Сцеражыцеся кніжнікаў, якім падабаецца хадзіць у доўгіх уборах і якія любяць вітанні на плошчах і наперадзе сядзець у сінагогах і ўзляжаць наперадзе на гасцінах, і якія праядаюць дамы ўдоў і напаказ доўга моляцца. Яны прымуць большае асуджэнне». Раздзел 21. Глянуўшы, ён убачыў багатых, што клалі дары свае ў скарбніцу. Убачыўшы таксама і адну бедную ўдаву, якая паклала туды 2 лепты, і сказаў: «Праўду кажу вам, што ўдава гэтая бедная больш за ўсіх паклала, бо ўсе гэтыя ад дастатку свайго паклалі ў дар Богу, а яна з нястачы сваёй увесь пражытак, які мела, паклала». І калі некаторыя гаварылі пра храм, што ён каштоўнымі камянямі і дарункамі ўпрыгожаны, ён сказаў: «Прыйдуць дні, калі з таго, што вы тут бачыце, не застанецца каменя на камені, які не будзе зруйнаваны». І спыталіся ў яго, кажучы: «Настаўнік,
калі ж гэта будзе? І якое знаменне, калі павінна гэта збыцца? Ён жа сказаў: сцеражыцеся, каб не ўвялі вас у зман, бо многія прыйдуць пад імем маім, кажучы, што гэта я, і гэты час наблізіўся. Не ідзіце за імі. Калі ж пачуеце пра войны і смуты, не жахайцеся, бо гэта павінна быць спачатку, але не адразу канец. Тады сказаў ім: паўстане народ на народ і царства на царства, і будуць вялікія землетрусы месцамі, і голад, і мор, будуць і жахі, і знаменні вялікія з неба. Але перад гэтым усім пакладуць на вас рукі свае і будуць гнаць, аддаючы ў сінагогі і ў цямніцы, і павядуць да цароў і да правіцеляў за імя маё. Будзе ж гэта вам дзеля сведчання. Так што пакладзіце ў сэрцах сваіх не абдумваць загадзя, што адказваць, бо я дам вам вусны і мудрасць, якой не змогуць супрацьстаяць або пярэчыць усе праціўнікі вашы. Выдадзены ж будзеце і бацькамі, і братамі, і сваякамі, і сябрамі, і заб'юць некаторых з вас. І будзеце зненавіджаныя ўсімі за імя маё, але і волас з галавы вашай не прападзе. Цярпеннем вашым здабудзьце душы вашы. Калі ж убачыце акружаны войскам Іерусалім, тады ведайце, што наблізілася спусташэнне яго. Тады тыя, што ў Іудеі, няхай уцякаюць у горы, а хто ў горадзе, няхай выходзяць, а хто ў ваколіцах, няхай не ўваходзяць у яго. Таму, што гэта дні пакарання, каб споўнілася ўсё напісанае. Гора ж цяжарным і тым, што кормяць грудзьмі ў тыя дні, бо вялікае бедства будзе на зямлі і гнеў на народ гэты. І ўпадуць ад вастрыя мяча і будуць адведзены ў палон ва ўсе народы. І Іерусалім будзе патаптаны язычнікамі, пакуль не скончацца часы язычнікаў. І будуць знаменні на сонцы і месяцы і зорках, а на зямлі туга народаў у роспачы ад шуму марскога і хвалявання. І людзі будуць мярцвець ад страху і чакання таго, што надыходзіць на сусвет, бо сілы нябесныя зрушацца, і тады ўбачаць Сына Чалавечага, які прыйдзе на воблаку з сілаю і славаю вялікаю. Калі ж пачне гэта збывацца, то выпрастайцеся і ўзніміце галовы вашы, таму што набліжаецца адкупленне ваша. І сказаў ім прытчу: паглядзіце на смакоўніцу і на ўсе дрэвы. Калі яны ўжо распускаюцца, вы, бачачы гэта, самі ведаеце, што блізка лета. Так і вы, калі ўбачыце, што гэта збываецца, ведайце, што блізка Царства Божае. Праўду кажу вам, не міне род гэты, як усё гэта будзе. Неба і зямля мінуць, а словы мае не мінуць. Сцеражыцеся, каб сэрцы вашы не абцяжарваліся абжорствам і п'янствам, і клопатамі жыццёвымі, і каб не прыйшоў да вас неспадзявана дзень той, бо ён, як пастка, прыйдзе на ўсіх, што жывуць на абліччы ўсёй зямлі. Дык будьце пільныя і ўвесь час маліцеся, каб спадобіліся вы пазбегнуць усяго гэтага, што мае адбыцца, і стаць перад Сынам Чалавечым. Удзень ён вучыў у храме,
а ночы выходзячы праводзіў на гары, называнай Елеонскаю, і ўвесь народ з раніцы прыходзіў да яго ў храм слухаць яго. Раздзел 22. Набліжалася свята праснакоў, што называецца Пасхаю. І шукалі першасвятары і кніжнікі, як забіць яго, бо яны баяліся народу. Увайшоў жа сатана ў Іуду, званага Іскарыётам, аднаго з ліку 12, і ён, пайшоўшы, дамовіўся з першасвятарамі і начальнікамі, як ён ім выдасць яго. І яны ўзрадаваліся і пагадзіліся даць яму срэбранікаў, і ён абяцаў і шукаў нагоды выдаць яго ім не пры народзе. Надышоў жа дзень праснакоў, у які належала прыносіць пасхальную ахвяру, і паслаў ён Пятра і Іоанна, сказаўшы: «Пайдзіце, прыгатуйце нам есці Пасху». Яны ж сказалі яму: «Дзе хочаш, каб мы прыгатавалі?» Ён сказаў ім: «Вось, калі вы будзеце ўваходзіць у горад, то сустрэнецца вам чалавек, які будзе несці збан вады. Ідзіце ўслед за ім у дом, у які ён увойдзе, і скажыце гаспадару дома: настаўнік кажа табе, дзе пакой, у якім мне есці Пасху з вучнямі маімі. І ён вам пакажа верхні пакой вялікі, усланы. Там прыгатуйце». Яны пайшлі і знайшлі, як ён сказаў ім, і прыгатавалі Пасху. І, калі надышоў час, ён узлёг і 12 апосталаў з ім, і сказаў ім: «Вельмі жадаў я гэтую Пасху есці з вамі, перш чым мукі прыму. Бо кажу вам, што ужо не буду есці яе, пакуль не здзейсніцца яна ў Царстве Божым». І, узяўшы чашу, узнёс падзяку і сказаў: «Прыміце яе і падзяліце між сабою, бо кажу вам, што не буду піць ад плоду вінаграднага, пакуль не прыйдзе Царства Божае». І, узяўшы хлеб, узнёс падзяку, пераламіў і даў ім, кажучы: «Гэта цела маё, якое за вас аддаецца. Рабіце гэта на ўспамін пра мяне». Таксама і чашу пасля вячэры, кажучы: «Гэтая чаша – новы запавет у маёй крыві, якая за вас праліваецца. Але вось рука таго, хто выдае мяне, са мною за сталом. І ўсё ж сын чалавечы ідзе, як вызначана, але гора таму чалавеку, які яго выдае». І яны пачалі пытацца адзін у аднаго: «Хто б гэта з іх быў, што зробіць такое?» Была ж і спрэчка паміж імі, хто з іх павінен лічыцца большым. А ён сказаў ім: «Цары народаў пануюць над імі, і ўладары іх дабрадзеямі называюцца. Вы ж не так. Але большы сярод вас няхай будзе як меншы, а начальнік як слуга. Бо хто большы? Той, хто ўзляжыць, ці той, хто прыслужвае? Хіба не той, хто ўзляжыць? А я пасярод вас як той, хто прыслужвае. Вы ж ператрывалі са мною ў выпрабаваннях маіх, і я завяшчаю вам, як завяшчаў мне айцец мой, царства, каб вы ели і пілі за трапезаю маёю ў царстве маім, і будзеце сядзець на прастолах і судзіць 12 кален Ізраілевых». І сказаў Гасподзь:
Сімане, Сімане, вось сатана прасіў, каб прасеяць вас, як пшаніцу, але я маліўся за цябе, каб не знікла вера твая. І ты, некалі вярнуўшыся, умацуй братоў тваіх. Ён жа сказаў яму: Господі, з табою я гатовы і ў цямніцу, і на смерць ісці. А ён сказаў: кажу табе, Пётр, не прапяе сёння певень, як ты тройчы адрачэшся, сказаўшы, што не ведаеш мяне. І сказаў ім: калі я пасылаў вас без мяшка і без торбы, і без абутку, ці мелі вы у чым нястачу? Яны ж адказалі: ні ў чым. Сказаў жа ім: але цяпер, хто мае мяшок, няхай возьме яго, гэтаксама і торбу, а хто не мае, няхай прадасць вопратку сваю і купіць меч, бо кажу вам, што павінна яшчэ споўніцца на мне гэта напісанае, і да злачынцаў залічаны, бо тое, што пра мяне, набліжаецца да канца. Яны ж сказалі: Господі, вось тут 2 мячы. Ён сказаў ім: даволі. І выйшаўшы, пайшоў, як звычайна, на гару Елеонскую, і следам за ім пайшлі вучні яго. Прыйшоўшы на месца, ён сказаў ім: маліцеся, каб не ўпасці вам у спакусу. І сам адступіў ад іх на адлегласць кінутага каменя і, стаўшы на калені, маліўся, кажучы: Ойча, калі хочаш, пранясі чашу гэтую міма мяне, аднак не мая воля, а твая няхай будзе. Явіўся ж яму ангел з неба і ўмацоўваў яго. І ён, перажываючы унутраную барацьбу, старанней маліўся, і зрабіўся пот яго, як кроплі крыві, што падалі на зямлю. І, устаўшы з малітвы і прыйшоўшы да вучняў, ён знайшоў, што яны спяць ад смутку, і сказаў ім: што спіце? Устаньце і маліцеся, каб не ўпасці вам у спакусу. Яшчэ калі ён гаварыў гэта, тады з'явіўся натоўп, і той, каго звалі Іуда, адзін з 12, ішоў паперадзе, і ён наблізіўся да Ісуса, каб пацалаваць яго. Бо ён даў ім такі знак: каго я пацалую, той і ёсць. І Ісус жа сказаў яму: Іуда, пацалункам Сына чалавечага выдаеш. Тыя, што былі з ім, бачачы, да чаго ідзе, сказалі: Господі, ці не ўдарыць нам мячом? І адзін з іх ударыў першасвятаровага раба і адсек яму правае вуха. На гэта Ісус сказаў: пакіньце, хопіць. І, дакрануўшыся да вуха яго, ацаліў яго. Сказаў жа Ісус першасвятарам і начальнікам аховы храма і старэйшынам, якія сабраліся супраць яго: быццам на разбойніка выйшлі вы з мячамі і каламі, каб узяць мяне. Штодня бываў я з вамі ў храме, і вы не паднялі рук на мяне. Але гэта ваша гадзіна і ўлада цемры. І, узяўшы яго, павялі і прывялі ў дом першасвятара. Пётр жа ішоў следам водаль. Калі ж яны расклалі агонь пасярод двара і сеялі разам, сядзеў і Пётр
паміж імі. І адна служанка, убачыўшы яго, што сядзеў пры агні, і прыгледзеўшыся да яго, сказала: «І гэты з ім быў». Але ён адрокся ад яго, кажучы: «Жанчына, я не ведаю яго». І неўзабаве другі, убачыўшы яго, сказаў: «І ты з іх». Але Пётр сказаў: «Чалавеча, не». І, як прайшло каля 1 гадзіны, нехта іншы настойваў, кажучы: «Сапраўды, і гэты з ім быў, бо ён галілеянін». Але Пётр сказаў: «Чалавеча, я не ведаю, што ты гаворыш». І адразу, калі ён яшчэ гаварыў, заспяваў певень. І, абярнуўшыся, Гасподзь паглядзеў на Пятра. І ўспомніў Пётр слова Гасподняе, як ён сказаў яму: «Перш чым заспявае певень, адрачэшся ад мяне тройчы». І, выйшаўшы вон, горка заплакаў. А людзі, якія трымалі Ісуса, насміхаліся з яго і білі. І, накрыўшы яго, білі яго па твары і пыталіся ў яго, кажучы: «Прароч, хто ударыў цябе?» І многа іншых блюзнерстваў гаварылі супраць яго. І калі настаў дзень, сабраліся старэйшыны народа і першасвятары і кніжнікі і прывялі яго у сінедрыён свой і сказалі: «Ці ты Христос? Скажы нам». Ён жа сказаў ім: «Калі я скажу вам, вы не паверыце, а калі іспытаюся ў вас, не адкажаце мне і не адпусціце. Адгэтуль Сын чалавечы будзе сядзець праваруч сілы Божай». І сказалі ўсе: «Дык ты Сын Божы?» Ён жа сказаў ім: «Вы кажаце, што я». Яны ж сказалі: «Якое нам яшчэ трэба сведчанне? Мы ж самі чулі з вуснаў яго». Раздзел 23. І ўстала ўсё мноства іх, і павялі яго да Пілата. І пачалі абвінавачваць яго, гаворачы: «Мы выявілі, што ён падбухторвае народ наш і забараняе даваць падатак кесару, называючы сябе Христом царом». Пілат запытаў яго, кажучы: «Ты цар іудзейскі?» Ён жа сказаў яму ў адказ: «Ты кажаш». І Пілат сказаў першасвятарам і народу: «Я не знаходжу ніякай віны ў гэтым чалавеку». Але яны настойвалі, кажучы, што ён бунтуе народ, навучаючы па ўсёй Іудзеі, пачаўшы з Галілеі аж дасюль. Пілат жа, пачуўшы пра Галілею, спытаўся: «Хіба гэты чалавек галілеянін?» І, даведаўшыся, што ён з уладанняў Ірадавых, паслаў яго да Ірада, які таксама быў у Іерусаліме ў тыя дні. Ірад жа, убачыўшы Ісуса, вельмі ўзрадаваўся, бо ён даўно ўжо хацеў бачыць яго, паколькі чуў пра яго многа і спадзяваўся ўбачыць нейкае знаменне, ім здзейсненае, і задаваў яму шмат пытанняў. Але ён нічога не адказваў яму. І стаялі першасвятары і кніжнікі, і зацята абвінавачвалі яго. А Ірад са сваімі воінамі, зняважыўшы яго і наглуміўшыся, апрануў яго ў светлую адзежу і адаслаў яго да Пілата. І зрабіліся прыяцелямі між сабою Пілат і Ірад у той дзень, раней жа мелі варожасць адзін да аднаго. Пілат жа, склікаўшы першасвятароў і начальнікаў
і народ, сказаў ім: «Вы прывялі да мяне гэтага чалавека, які нібыта бухторыць народ. І вось я перад вамі расследаваў і не знайшоў у чалавеку гэтым ніякай віны з таго, у чым вы яго абвінавачваеце. І Ірад таксама, бо я пасылаў да яго. І вось нічога вартага смерці не зроблена ім. Таму, пакараўшы яго, адпушчу. А яму трэба было дзеля свята адпусціць ім аднаго вязня». Але яны закрычалі ўсе разам, кажучы: «Смерць яму! Адпусці ж нам Вараву!» А той быў за нейкі бунт учынены ў горадзе і забойства пасаджаны ў цямніцу. І зноў Пілат узвысіў голас, хочучы адпусціць Іісуса. Але яны крычалі, кажучы: «Распні, распні яго!» І трэці раз сказаў ім: «Якое ж зло ўчыніў ён? Нічога вартага смерці я не знайшоў у ім, таму, пакараўшы яго, адпушчу». Яны ж настойвалі з моцнымі крыкамі, патрабуючы, каб ён быў распяты, і перамаглі крыкі іх і першасвятароў. І Пілат вырашыў, каб было паводле патрабавання іх, і адпусціў пасаджанага за бунт і забойства ў цямніцу, якога яны прасілі, а Іісуса аддаў на іх волю. І калі павялі яго, то, забраўшы нейкага Сімана, кірінеяніна, які ішоў з поля, усклалі на яго крыж, каб нёс за Іісусам, і ўслед за ім ішло вялікае мноства народу і жанчын, якія рыдалі і галасілі па ім. Абярнуўшыся да іх, Іісус сказаў: «Дочкі іерусалімскія, не плачце па мне, а плачце па сабе і дзецях вашых, бо вось надыходзяць дні, у якія скажуць: блажэнныя няплодныя, і ўлонні, якія не раджалі, і грудзі, якія не кармілі. Тады пачнуць гаварыць гарам: упадзіце на нас, і ўзгоркам пакрыйце нас, бо калі з зялёным дрэвам гэта робяць, то з сухім што будзе?» Вялі ж з ім яшчэ і 2 злачынцаў, каб пакараць смерцю. І калі прыйшлі на месца, званае Лобным, там распялі яго і злачынцаў, аднаго справа, а другога злева. Іісус жа казаў: «Ойча, даруй ім, бо яны не ведаюць, што робяць». І дзелячы адзежу яго, кідалі жэрабя, і стаялі людзі і глядзелі. Насміхаліся з імі разам і начальнікі, кажучы: «Іншых ратаваў, няхай уратуе самога сябе, калі ён Христос, Божы абраннік». Глуміліся з яго і воіны, падыходзячы і падносячы яму воцат, і кажучы: «Калі ты цар іудзейскі, то ўратуй самога сябе». Быў жа і надпіс напісаны над ім літарамі грэчаскімі і рымскімі і яўрэйскімі: «Гэта цар іудзейскі». І адзін з павешаных злачынцаў блюзнерыў на яго, кажучы: «Калі ты Христос, то ўратуй сябе і нас». Другі ж у адказ, сунімаючы яго, казаў: «Хіба ты не баішся Бога, бо сам на тое ж асуджаны? Але мы справядліва, бо належнае за ўчынкі нашы атрымліваем, а ён нічога дрэннага не зрабіў».
і сказаў Іісусу: «Памяні мяне, Господі, калі прыйдзеш у царства Тваё». І сказаў яму Іісус: «Праўду кажу табе, сёння са мною будзеш у раі». Было ж каля 6 гадзіны, і цемра была па ўсёй зямлі да гадзіны 9. І памеркла сонца, і завеса ў храме разадралася напалам. І, ускрыкнуўшы моцным голасам, Іісус сказаў: «Ойча, у рукі Твае аддаю дух мой». І, сказаўшы гэта, выпусціў дух. Сотнік жа, убачыўшы, што адбылося, праславіў Бога, кажучы: «Сапраўды, чалавек гэты быў праведны». І ўсе людзі, якія сабраліся на гэтае відовішча, убачыўшы, што адбылося, вярталіся, б'ючы сябе ў грудзі. Усе ж знаёмыя яго і жанчыны, якія прыйшлі следам за ім з Галілеі, стаялі водаль і глядзелі на гэта. І вось муж па імені Іосіф, саветнік, чалавек добры і праведны, які не далучыўся да рашэння і справы іх, з Арымафеі, горада іудзейскага. І ён таксама чакаў царства Божага. Прыйшоўшы да Пілата, ён папрасіў цела Іісусава. І, зняўшы яго, абгарнуў плашчаніцаю і паклаў яго ў магілу, высечаную ў скале, дзе яшчэ ніхто не ляжаў. А дзень той быў пятніца, і наставала субота. І, пайшоўшы ўслед, жанчыны, што прыйшлі з ім з Галілеі, бачылі магілу і як было пакладзена цела яго. Вярнуўшыся, яны падрыхтавалі духмянасці і міра. У суботу ж адпачывалі паводле запаведзі. Раздзел 24. А ў першы дзень тыдня, вельмі рана, несучы падрыхтаваныя духмянасці, яны прыйшлі да магілы. І іншыя з імі, але знайшлі, што камень адвалены ад магілы, і, увайшоўшы, не знайшлі цела Господа Іісуса. І сталася, калі яны былі ў недаўменні ад гэтага, вось з'явіліся перад імі 2 мужы у бліскучым адзенні. Калі ж яны спалохаліся і схілілі твары да зямлі, тыя сказалі ім: «Што вы шукаеце жывога сярод мёртвых? Яго няма тут, ён уваскрэс. Успомніце, як ён гаварыў вам, калі быў яшчэ ў Галілеі, кажучы, што Сын чалавечы мае быць аддадзены ў рукі людзей грэшных і быць распяты, і на 3-й дзень уваскрэснуць». І ўспомнілі яны словы яго, і, вярнуўшыся ад магілы, паведамілі ўсё гэта 11 і ўсім іншым. Былі ж гэта Магдаліна Марыя, і Іаана, і Марыя, маці Іакава, і іншыя з імі, якія сказалі пра гэта апосталам. І здаліся ім пустымі словы гэтыя, і не паверылі ім. Але Пётр, устаўшы, пабег да магілы і, нахіліўшыся, убачыў, што толькі палотны ляжаць. І пайшоў назад, здзіўляючыся ў сабе таму, што адбылося. І вось 2 з іх у той жа дзень ішлі ў паселішча, якое знаходзілася стадыях у 60 ад Іерусаліма і называлася Эмаус.
І яны размаўлялі між сабою пра ўсё тое, што адбылося. І сталася, калі яны размаўлялі і разважалі, сам Іісус, наблізіўшыся, пайшоў з імі, але вочы іх былі стрыманы, так што яны не пазналі яго. Ён жа сказаў ім: «Пра што гэта вы, ідучы, разважаеце між сабою, і чаму такія засмучаныя?» У адказ адзін, імя якога Клеопа, сказаў яму: «Ты адзіны з падарожных у Іерусаліме не ведаеш пра тое, што адбылося ў ім у гэтыя дні?» І сказаў ім: «Пра што?» Яны ж сказалі яму пра тое, што адбылося з Іісусам Назаранінам, які быў прарок, моцны ў справе і слове перад Богам і ўсім народам, і як выдалі яго першасвятары і начальнікі нашы для асуджэння на смерць і распялі яго. А мы спадзяваліся, што ён той, хто павінен выбавіць Ізраіля, але пры ўсім гэтым сёння 3-й дзень, як гэта сталася, але і некаторыя жанчыны з нашых уразілі нас, пабываўшы рана каля магілы і не знайшоўшы цела яго, яны прыйшлі і казалі, што бачылі і яўленне ангелаў, якія кажуць, што ён жывы. І пайшлі некаторыя з нашых да магілы і знайшлі ўсё так, як і жанчыны сказалі, але яго не бачылі». І ён сказаў ім: «О, неразважлівыя і марудлівыя сэрцам, каб верыць усяму, што гаварылі прарокі! Ці не так належала адпакутваць Хрысту і ўвайсці ў славу сваю? І, пачаўшы ад Майсея і ад прарокаў, тлумачыў ім ва ўсім пісанні тое, што сказана пра яго. І наблізіліся яны да паселішча, у якое ішлі. І ён рабіў выгляд, што пойдзе далей, а яны затрымлівалі яго, кажучы: «Застанься з намі, бо вечарэе і дзень на зыходзе». І ён увайшоў, каб застацца з імі. І сталася, калі ён узляжаў з імі, то, узяўшы хлеб, благаславіў і, пераламіўшы, даваў ім. І адкрыліся ў іх вочы, і яны пазналі яго, ды ён стаў нябачны для іх. І сказалі яны адзін аднаму: «Хіба не гарэла наша сэрца ў нас, калі гаварыў ён з намі па дарозе і калі тлумачыў нам пісанне?» І, устаўшы у той жа час, яны вярнуліся ў Іерусалім і знайшлі сабраных разам 11 і тых, што былі з імі, якія гаварылі, што Гасподзь сапраўды ўваскрэс і явіўся Сіману, а яны расказвалі, што было ў дарозе і як яны пазналі яго пры пераламленні хлеба. Калі ж яны гаварылі пра гэта, сам Іісус стаў пасярод іх і сказаў: «Мір вам!» Яны ж, сумеўшыся і спалохаўшыся, думалі, што бачаць духа, а ён сказаў ім: «Чаго вы збянтэжаныя? І чаму сумненню ўваходзяць у сэрцы вашы? Паглядзіце на рукі мае і на ногі мае. Гэта я сам. Дакраніцеся да мяне і паглядзіце. Дух не мае плоці і касцей, што, як бачыце, я маю». І, сказаўшы гэта, паказаў ім рукі і ногі. Калі ж яны яшчэ не верылі ад радасці і здзіўляліся, ён сказаў ім: «Ці ёсць у вас тут якая ежа?»
Яны ж падалі яму кавалак печанай рыбы і мёду ў сотах, і, узяўшы, ён перад імі з'еў і сказаў ім: «Вось словы, якія гаварыў вам, калі яшчэ быў з вамі, што павінна здзейсніцца ўсё, напісанае ў законе Маісеевым і ў прарокаў, і ў псалмах пра мяне». Тады ён адкрыў ім розум для разумення пісанняў і сказаў ім: «Так напісана і так належала адпакутаваць Хрысту і ўваскрэснуць з мёртвых на трэці дзень, і каб было прапаведана ў імя Яго пакаянне і адпушчэнне грахоў ва ўсіх народах, пачынаючы з Іерусаліма. Вы ж сведкі гэтага. І вось я пашлю абяцанае айцом маім на вас, а вы заставайцеся ў горадзе Іерусаліме, пакуль не апранецеся сілаю з вышыні». І ён вывеў іх да Віфаніі і, узняўшы рукі свае, благаславіў іх. І сталася. Калі ён благаслаўляў іх, то пачаў аддаляцца ад іх і ўзносіцца на неба. І яны пакланіліся яму і вярнуліся ў Іерусалім з радасцю вялікаю, і былі заўсёды ў храме, хвалячы і благаслаўляючы Бога. Амінь.